Вітаю, добрый дзень. Вітаю ўсіх. Сёння ў нас аўторак і мы гуляем у тое, што выпадае на рулетцы. Вось, то бок адна з гульняў на галасаванне, якой пашчасціла. І сёння ў нас Кіберпанк 2077. На яе закінулі і спрабавалі прасунуць ужо даўно. Даўно. Вось, вітаю, рэдак. Вось, я спрабавалі прасунуць даўно, а потым неяк закінулі. І справа ў тым, што я тады і усталяваў 10 год назад яе. І калі я яе усталяваў, я ўсё чакаў, калі ж я яе прасуну до канца, да топа, і ў выніку дачакаўся і на папярэднім тыдні літаральна выдаліў яе з кампа. Вось. І яна перамагае ў пятніцу. Дайце-ка момент, паведамленне. Перашкаджаюць трошкі. Вось. І літаральна, як я яе выдаліў на наступны дзень, там праз 2 яна перамагае ў рулетцы, і мы збіраемся ў яе гуляць. До канца пройдзем. Я бы шчыра хацеў, Кіберпанк гэта не закрыты мой гештальт, які я набыў гульню па прадзаказу яшчэ. Я вельмі жадаў Кіберпанк, я вельмі чакаў яго. Я чакаў яго з самага моманту трэйлера там першага там у 12-м годзе, альбо калі ён быў. Ну, карацей, вы разумееце, пра які трэйлер я кажу. Ось, я вельмі чакаў гэтую гульню. Давайте пачынаць пакрыху, бо нармальная складанасць, я думаю. Ось. Бо ўпершыню толькі знаёмлюся. Часткова я як бы па новай пачынаю, і я рэальна, можна сказаць, гэта маё першае праходжанне. Ну, першая спроба гульні. Таму што я яе запусціў на старце. Вось літаральна, вось як яна выйшла, доступ з'явіўся на яе. І я вытрымаў гуляць у яе, можа, гадзіну-паўтары. Не, я прайшоў, па-мойму, пролог, самы пачатак, калі вас агульны сусвет выкідваюць, і потым я пахадзіў па рэальным, па адкрытаму сусвету, я закрыў гульню, і я сказаў сабе, што я вярнусь да яе пазней, калі яна будзе больш адпаліравана, таму што тэхнічных праблем у мяне было столькі, гэта ўсё разбівала мне настолькі паглыбленне, што гуляць у яе было немагчыма. Вось. Толькі не намада, ведаеце, я возьму карпарата. Вось, я возьму карпарата, мне падабаецца, карацей, гэта самае, па тыпу, карпараты мудакі, так, в прынцыпе, усе не такія, як бы крутыя, так, а я ждаю гэтага самага, тыпу, чэла ўнутры, карацей, калі ты намад, ты як бы адарваны ад сусвета, і гэта добра, мне падаецца, як фантазія, вы бачыце, я не ведаю, я не гуляў ні за намада, ні за гэтак сама, я паспрабаваў адну спробу за карпарата, і я вось тады спыніўся на карпарата, я так і не прайшоў, так, вось. Качэўнік, мне падаецца, гэта вельмі добра як уводзячая, вось як фантазія, так, то бок вы па сутнасці адарваны ад сусвета, так, то бок вы як бы менш за ўсё знаходзіцеся ў сувязях, вас менш за ўсё ведаюць, вас, можа быць, ведаюць у полі ў голым, так, вось, офісным пацуком, так. А вось сусвет Кіберпанка, ён усё ж такі не пра гэта. Ён не пра волю гэтую. Гэта якраз такі пра даўлеючую моц карпарацый і праблемы, так. Нават гэта самы вулічны чэл, ён як бы не настолькі завязаны. Я падыходзіў майстер Excel, ідэальна. Гэта спадар проста. Excel. Дык вось, карпараты, яны як бы ўсё на інтрыгі. Але гульня, я чаго чакаў? Я чаго чакаў, калі гульня не выйшла, і я чакаў ралёўкі, літаральна ралёўкі, вось, ад Кіберпанка, бо сказана было, што ствараецца ваш персанаж, і у вас можна будзе абіраць гэты самы, яны са стваральнікам настолкі шмат удзельнічаюць. Для тых, хто не ведае, Кіберпанк гэта насамрэч па настолцы зроблены, па ралявой настолцы, то бок гэта па сутнасці ДНД, па тыпу для тых, хто разумее, як бы, так. Вось, як бы, ДНД ў сэнсе таго, што гэта настольная ролевая гульня, проста па сваіх правілах працуе, так, і свае правілы апісвае. Вось, і таму персанаж звязаны больш за ўсё з сусветам, ён як бы больш за ўсё мне быў цікавей, і таму я хацеў узяць вось такі карпарат, толькі карпарат ты павінен быць мудаком, тыпу, кідала і такім. У гульні немагчыма нармальна адыгрываць, з таго, што я пагуляў, там літаральна нічога. Я так і ўсе казалі, што гэта не ролевая гульня, ні халеры. Гэта нават не блізка да ролевай сістэмы нейкай, таму адыгрываць кагосьці у вас не вельмі атрымаецца. Усё роўна у якога свой жыццёвы шлях,
скажем так. Вось. У вас, конечно, есть выборы, але яны не привязаны за ваш бэкграунд альбо нешта такое. Вось. Бярем корпоратам. Вось. Мужчына, жанчына, мужчына, жанчына. Гэта самы складаны выбор, по-моему. Нават з карпаратам прасцей быў выбор. Таму што па тыпу кананічны персонаж, насколькі я ведаю, жаночы. Мне так казалі. Вось, ну, па тыпу кананічны. А вось, тыпу, за каго мне прыемней будзе гуляць, хутчэй за ўсё за мужчына. Кот, ну, блин, ну, вы бачыце, такой опцыі няма, адсутнічае, як вы бачыце. Пацешна, але не тое. Я пазбягаў, я шчыра, у мяне няма спойлераў амаль ніякіх. Я ведаю пра Джонні Сільверхенда, але гэта з гэтага гульня нават прадавалася, блин. Вось, і гэта адбываецца ў першы там пачатку гульні, а так я па сутнасці па сваёй пазбег увогуле любога ўзаемадзеяння з кіберпанкам за колькі год ён ўжо выйшаў. Ось, так што, ў прынцыпе, для мяне гэта можна сказаць... Толькі два галасы. Добра. Давайте... Фрызура ў першую чаргу. Мы пад фрызуру потым будзем абіраць літаральна ўсё. Эй. Не-не-не. Так. Что у нас с фризурами-то? А, я голову можно? А, вось QE. Вось, знаешь, что крутить. Пакуль что не. Мне и твар, конечно, не подобается. Давайте вось таки можно. Мы ж корпорат, так? Так что у нас плюс-мінус будзе нейкая фрызура такая, ніякіх махаўкаў, хутчэй за ўсё даволі, ну, плюс-мінус простенькая, можа быць. Вітаю, Артемій. Вітаю. А, ну, Рдак уже павітаўся. Так. Гэта самае, наконт не люблю сімсовыя часткі ў кожнай новай гульне. Я звычайна я абіраю пресет. Слухайце, дарэчы, наконт абмежаванні. Давайте жаночых тут персонажей пресеты паглядзім, можа там пресеты цікавей. Вось, просто якая справа. Блин, усё, і карацей я буду падаецца ўжо жаночым персонажам. Якая карацей штука? Мне, я звычайна беру пресеты, абіраю там фрызуру, трошки редагую, а тут неяк, ну не ведаю, вось, ну нейкія мужчынскія персонажы мне не падабаюцца. Тварам, ну я абіраю по типу твар, по типу, мне бы трошки выбораў больш. Мне падаецца, жаночы персонаж у нас будзе. Потому что, ну реально ж по типу завложки персонаж, ну кайфы, ось, і адразу можна. Давайте яшчэ ўсё ж таки фрызуру абяром. Нагадываю, мы корпорант, таму у нас хутчэй за ўсё штосьці будзе больш такое строгае. Трохі менш панкаўскае. Потым, калі што, можна ж будзе змяніць, правильно? Так што потым мы зменім. Там была, у прынцыпе, вельмі трапная. Мне падаецца. Чакайце-ка. Окей, ладно, далей ідзе. Там вось, по типу, як валасы назад, карацей, была такая фразура. Вось гэта, у прынцыпе, падыдзе. Ну, як корпорату. Начос? Не, ну, не начос уже, ладно. Давайте вось гэта, нешта сярэдняе по типу. І не корпорат, і такі по типу корпорат, але трошки не такія асцярожныя, мне падаецца. Тут ёсць яшчэ варыяцыя. Я думаў, што я ўжо ўсё перабраў, але не, яно яшчэ не скончылася. Альбо вось гэта. Во, вось гэта давайте. Мне падабаецца таксама, што афарбоўка ёсць. Як там увогуле гэта працуе? А, зразумеў. Можна, калі ласка, з афарбоўкай валосся таксама?
Вось так, ладно, нормально. Яно такое было, падаецца. Ту-ту-ту. А, вочы літаральна просто гатовыя пресеты. Дзякуй богу. Так, давайте какой колер нормальный. Все нормально. Я жадаю трошки вось гэтыя паляпшэнні розныя ёй. Абраць. З-за таго, што карпарату, хутчэй за ўсё, гэта будзе нейкія вельмі найменш заўважныя, так? То бок яны не будуць вось, ну, альбо вось такія прям заўважныя, яскравыя. Але хутчэй за ўсё залатыя вось такія асцярожныя нейкія. Правильно? Карпараты ж. Оно не будет такие, типу, жорсткі, там, тырчыць металл, просто металл. Вот это мне подобается, такая сетка трошки. Шнары не, татухи не, пирсинг ладно. Зубы? Что? А, ё-моё, замена зубов. Ну, слухайте, калі карпарат быў бы, то, мне падаецца, было бы, што, там, не ведаю, яны залатыя зубы былі бы. Вось такое, напрыклад. А давайте, няхай будзе. Так. Фактычна, калі гэта скончыцца, не ведаю. Не ведаю, калі гэта скончыцца. Маникюр. Окей. Не, давайте, это будет короткая, нехай. Так. Калі што, у гульне уключана зараз цэнзура і выключаны капірайтавыя трэкі, каб на Твічы... Я не вельмі переживаю, насамрэч я за YouTube не вельмі переживаю, але падаецца, што праляціць нам, калі мы не будзем цэнзурыць і не будзем гэта самае, і будзем слухаць капірайтавую музыку, таму камусьці лепшая частка гульні, окей. Татухи. Вось татухи на теле, до речі, могут быть. А, не, ну не настолько. Нечто тонкое, вытанчанное. Калі і будзе, то вытанчанное. Ой, не-не-не. Не адмяняй нічога мне. Арасака ёсць, карацей, гэта самае. Ну, в прынцыпе, татухи Арасаки. Не, я думаю, што не. Хутчэй чыстая будзе. Адарнулся, уже пол заменили. Ну, ось так ось яно у соседей киберпунка вельми легко так. Так, что мне... Что такое блеми сейчас? Я не ведаю. Так, ладно. Есть. Робим таки больше чистый вариант. Нагадываю, золотые зубы у нас. Мышь корпорат. Правильно. Блин, может быть, я и мужчину нормального прихожего зрабіў бы, але напруживаться нешта не хочется. Мне подобается жаночий персонаж одразу больше привабней. Так. Ну, усё, мне подобается. Нормально. А, голос, мне падаецца, з таго, што мы замянілі... Так, голос усё ёсць. А раней жа можна было змяняць, тыпу, штосьці яшчэ. Там. Ладно, наступная. А, вось оно. Па тыпу узроўні, так? А візуальна гэта не адлюстроўваецца ніяк. Добра. На Divinity Original Sin 2 адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Наши здольности. Мы корпорат у першую чаргу, так? Мінімальны, максімальны ўзровень, які мы можам узяць сабе шестерочку. Я не ведаю, ці добра, я ў настолку не гуляў, таму я не ведаю, гэта добра, дрэнна, мне по тыпу нічога не кажа, гэта рэфлексы, это за што адказвае. І так, інтэлект. Ну, хутчэй за ўсё, у нас будзе як інтэлектная, так?
Нетрайнер, наколькі мы добра ім карыстаемся і наколькі мы разумнай зброі карыстаемся. Добра, рэфлексы. Як мы можам ухіляцца і гэтым самымі. Таксама зброя розная, але гэта аўтаматы, вінтоўкі і клінкі. Так. Дазваляе нам яшчэ карыстацца гэтым самым дадатковымі рухамі нейкімі. Угу. І дазваляе рабіць хуткія гэта самае. Хутка ўсё падмячаць у дыялогу. Так, добра. Тэхнічная здольнасць. Бла-бла-бла. Выбухоўка і тэхналагічная зброя. Можна больш складаныя кібервеер усталёўваць сабе, то бок розныя імпланты, я так разумею. Дазваляе праходзіць праз некаторыя замкі, змяняць гэта самае розныя прылады. Ага. Ну я так разумею, што пачакайце, кул яшчэ гэта таксама ўплывае. Угу. Можна пакуль не размяркоўваць, пачакаць, пакуль пакажуць перкі. Дык, пачакай, у сэнсе, што увогуле не размяркоўваць? Гэта ж самы пачатак гульні, як я не размяркую іх. Не, я ўжо бяру. Не. Я возьму, з-за таго, што карпарат, так, мы кінем у інтэлект трохі. І у кул, карацей. Мы не тое, каб тэхнар, ну, тэхнік такі. Я думаю, што кагосьці іншага я бы ствараў. У мяне ўсё роўна атрымаецца нейкі... І хоць я пачынаю да карпарта, блин, у мяне ўсё роўна патрымаецца іншы персонаж у выніку. Якая розніца? Цела дакладна не. Рэфлексы можа быць. Так, рэфлексы што яны даюць? Ну вось зноў, гэта вось аўтаматы, кулямёты. Давайте рэфлексы і у тэхніка трошкі. Цела мы падзакінем трошкі. Ну і ўсё нормально. Потым жа ўсё роўна будзе паляпшацца, правильно? Я не думаю, што гэта як у ДНД, што гэтыя атрыбуты яны будуць расці невядома колькі. Так, карпарат. Так, мало хто пакідае карпарацыю жывымі. Яшчэ менш застаецца з непашкоджанай душою. Вы былі там, вы змянялі правілы, выкарыстоўвалі сакрэты і выкарыстоўвалі інфармацыю як зброю. Няма такой рэчы, як справядлівая гульня, толькі пераможцы і прайграўшыя. Так. Ну, маё рашэнне для таго вось гэтага стварэння праблемы стварэння персонажа. Я таксама не вельмі люблю ствараць персонажа. Я люблю ствараць персонажа і не люблю ствараць персонажа адначасова. Калі я ведаю, чаго я жадаю, то я магу доўга яго ствараць. Калі я не ведаю, чаго я ствараю, я жадаю як мага хутчэй яго стварыць. Ну, тыпу, асабіста знешні выгляд. Ну, у мяне ён менш за ўсё цікавіць, таму што я ў гэты момант... Я звычайна думаю о фантазіі па тыпу персонажа, тым, як я буду гуляць ім, а не той, як ён выглядае. Вось гэта канцэнтрацыя. Ось. Ну, добра, калі знешні выгляд адпавядае майму уяўленню, скажем так, фантазіі гэтага персонажа. Гэта добра тады. То, паехалі. Я ўжо казаў, гэта маё амаль першае знаёмства гульнёй. Ну, можна сказаць, панова я знаёмлюся. Як же нам добра. V, you there? Yeah. Yeah, I'm here. You all right? Fine. I just needed a breather. Sounded like you blew your guts airlock. Yeah, I barfed. It's just stress. Esa chamba te va a matar. Праца нас заб'е. До рэчы, наконт дыялогаў. Дыялогі? You all there, V? Don't worry. I'm not dead yet. Раздавайце момант. Наконт мовы я магу ўключыць украінскую, калі вам будзе зручней, потому што дыялогі будуць хуткія, я не буду паспяваць у моманце вам перакладаць. Вось, можа быць, вам будзе больш зручна, ну, па тыпу, па вашаму меркаванню.
Ось, я покуль... Yet. Я покину покуль ангельську. Anyway, what's going on? Is there a problem? We had a leak. My boss called, dragged me in because we had to intervene. Everyone at Night City HQ is on it. Я что не клоу No корпорация. way you're fucked, right? You're the one who fixes other people's shit. Jackie, if you work in Arasaka counter intel, you're always fucked. Угу. Listen, gotta go. Work won't do itself. Buena suerte. Глядзіць, якая справа, карацей, у Арасакі нейкая уцечка інфармацыя, хутчэй за ўсё, і мы працуем у контринтел, контрразведцы, карацей, Арасакі, і гэта хутчэй за ўсё на нас будзе ўплываць. Ну, тыпу, так, херово, карацей. То есть скраў наш улюбёны стэплер. Ну, яшчэ не, горша, нейкая уцечка, даволі крупная, усе на нагах і шукаюць. Ну, па тыпу, хто прычына. Першы раз у Найт-Сіці, калі ласка, уважліва сачыце за туторыяламі, каб больш навучыцца аб гульне. Калі вы ўжо знаёмы, эджранера, карацей, дасведчаны, можете ў іх выключыць. Так, не, давайте я... Корпорат у мяне, Корпо Пацук, карацей, конкретно Корпо Ред у мяне квест. Дык вось, якая справа. О, вы бачыце? Are you all right? Не ў парадку я. Бывайце. Давайте я яшчэ неяк яскравасць нешта змяніць, альбо яно спецыяльна так у гульне ў гэтым моманце. Можа потым па-іншаму. Дзе гэта самае відэо можа. Я бы яскравасць трошачкі падняў. Дзе яно? Motion блюры вашыя. Геймплей. Інтэрфейс. Спідометр імперская метрычная экранская сістэма. Так. Лічбачкі над галавою не, давайте не будзе. Утиліты. Фу. Я не ведаю. Я не бачу такого. А мне просто наладам не па тыпу яскравасць гульні просто змяніць. Просто мне не ведаю, як я вам... вось, Gamma Correction. Вось гэта. Ось. Во. Адлюстраванне злева ледзь бачнае, так? Во, вось зараз. Вось так яго ледзь бачна, то бок яно павінна быць. Ось так мне прыкладна. Каб я трохі яго бачыў, там нешта размытае ёсць. Бо яно реально там цёмнае-цёмнае. О, ну трошки так, деталі хаця б у цемуры проступаюць, а не повністю там темнота. Так. Отправиться в офис Дженкинса. Добро. Что приколдесно, у нас это самое интерфейс, справа акции унизе, сверху литерально поведомление Дженкинса. Давайте, может быть, перенесем. Справа сверху у вас квестик, так. Давайте, может быть, голосование трошки перенесем. А то квестики полностью закрывать буду. Блин. А так он будет... Ну ладно, я еще не упомненным, нам же интерфейс изменить. Спойлер. Вот, я пока покину так. Дженкинс? Не ты, Дженкинс. Кто Дженкинс? Я же ведаю Дженкинса, правильно? Поехали. Сабуро Арасака. Так, Артур Дженкинс телефонує. Годину назад? Ні холери. Got held up, but I'll be right there. Fucking Frankfurt. That Abernathy bitch will probably dump it in our laps. Hanging up. I'll be in my office. Добро. You hurry up. Добро. Мы не благо так спозднились. Інформація. Оп, вітаю. І яшчэ трошки хуткасць мышы змяніць.
Кіраванне. Так, не тое. Это не стиринг. Это мыши якраз таки. А, не, это наколькі хутка машины ездят. Так. Так. Давайте ось так, до 8. І я підключу геймпад, до речі, виключно для того, каб ездить на машинах. Тому що на машинах буде приємніше на геймпаді їздити, чим на миші. Може бути трошки навіть занадто. Mr. Jenkins asked for you. He's in his Мгм. office. Я вам займав все добре. Трошки на 1 пункт ніжей. Так. Тиц. Тиц. Вітаю. Вітаю. It's me, Frank. We met during Icefall. East Coast, remember? Ви бачите, мужик, я Listen, спішився. sorry, I'm in a bit of a rush right now. We'll talk another time, okay? Sure. Good seeing you again. Руді сьогодні у новому ролику бухтів на геймпади. Ні, ну у геймпадів є своє примінення. Типу, своє обмежування. Emergency protocols active. System security confirmed. Lobbied them hard for it when they flew in from Tokyo. Угу. Територія безпечна. Ні холера у нас тут усякого. Я сусвет кіберпанка не ведаю. Ну, типу, знову ж, я не гуляв у настолку, я не читав книгу, ну, по настолці. Я серіал не глядів. Я поглядів пару епізодів. Був крутий серіал, але я трошки... Enter the antechamber. Добре. У прихожу зайти. Сканірують нас. А ось, тому для мене це літерально нульовое. Are you online? Угу. Так, оу, там Have a реально... seat, V. Be right with you. You have to handle this voting issue before we lose our bases in the Sea of Clouds. There are Європейський other космічний, details. What's the situation? космічна рада європейська. Yeah, just as we thought. You know what to do. Start now. Що? Окей. Космічна рада мінус. Director Abernathy. I watched the vote. What the hell was that? A deep clean after the shit Frankfurt dumped on us. As we agreed, I got rid of the problem. I told you to resolve the problem, not massacre the European Space Council. Do you Він зарані, що understand забив what весь, the level всю раду і всі про це We ведають. lost the license. Now we gained a week. That's a win. path of least resistance always? No nuance? Has you written all over it? We're not done talking about this. Аж мурено. I hate that bitch. I always have. This isn't the first time Abernathy set you up. No, not the first. Smeared me in front of Japanese execs, so she'd be the one promoted to director of Spec Ops. The cunt. Now Добре, she's holding a його gun проблема to за my те head to make Бернаття. sure I don't try anything. But she won't pull the trigger because she needs me. I do what she doesn't have the guts to do. Divide and conquer. Effective strategy. Я як начальник, але, What ну, would you do in my position? але у їх конфлікт. You have to defend yourself. Ну і ми як корпорат пропонуємо варіанти, де душить, карате і інших. Smack her Облезьте once, наверх. but hard. She'll respect you. Seems we see eye to eye on this issue. Take this. Що таке дата шарт? The data shard. Proof of my trust. Довір яку. Take it. Добре, берем. It's what I've collected over the past weeks. То, що він зібрав за останні кілька тижнів на Абернаті якраз Names of таки. her closest associates. Driver. Chief of security. Усю інформацію по їй, по Mother's Абернаті. husband. Everything. Use it and make sure Abernathy won't be a problem anymore.
You said it. I need to defend myself. Угу. Короче, йому треба оборонятися, і він нас відправляє, як розбиратися з Бернаті. Anyone finds out we even talked about this, I'll go down with you. That's true. But everyone knows you only made it to where you are thanks to me. So it's not like they could ever believe you played no part in it. Угу. Добре. Ён, короче, ми в одной лодці, і ми будемо разом, я так розумію, ось до Бернаті боса, його боса, накривати. What'll happen if I refuse? Don't ask stupid questions. This isn't a request, V. We seem to understand each other. Take this, too. М? Ён даў яшчэ і грошы налічкай. Credship transactions are traceable. Paper disappears as soon as you spend it. What can I say? Добре. Use this money only. Find the right people for the job. No corporate affiliation. Люди, Core знайти task. людей, не зв'язаних Use корпорацій. someone you know inside out. 167 тисяч у нас на рахунку. I think we're clear. Ну, в огулі наших грошей. In that case, I'll await your report. And good luck with it. I have my AV waiting outside. It's yours to use. And don't disappoint me. Добре. Jenkins, Night City Counterintel. Я з кимось розмовляю. I Уже. need an analysis of the legislative procedures for lunar-based licenses. Уже набуває ніякі ліцензії на місяці. Yes. Ось так ось. Життя корпоратів. I have those reports you asked for. Угу. I don't have the time. Just send them my way. Давай. Екселічки. Я люблю екселічки. Hey, V, Джекі. you alive? How's things in the Viper pit? Need your help, Jack. Got some. І ось news. Джекі з нами буде в цьому дільничись в цій справі. Always biz with you, chica. You in some trouble? Not yet. Just need a soul I can First trust for Frankfurt, now. now this fellow. That kind of sounded like a yes. We're in for a Meet damn me at long day. Lizzie's. Be there in an hour. Угу. Так, у нас есть наш терминал, можна, у нас є свій офіс. Ні халера собі. Ну, у свій офіс зайдем, так я тільки зараз зауважив, я ж не ведаю, де мій офіс. Я ж тут не працюю. Так. I need your stamp on something. It's possible one of our assets was exposed. Это на конт Франкфурта і ось утечки у Франкфурта. Is it Frankfurt again? No, different issue. Local. Tell me. Quick version. Our agent at Biotechnica suspects they might be onto him. They recently granted him red security clearance. That's top. He's been fishing for dirt, but it's been slow. Your point. They're clean. Like we run orphanages clean. Bleached server clean. We suspect they flagged him and are feeding him phony data. Should we greenlight exfil or let him keep looking? Чел пролез у гэту самую у іншую карпорацыю і карацей даследуе, што спрабуе выцягнуць на нейкую кампанію нейкую інфармацыю, але яна настолькі тонка, у яго настолькі ўсё добра па результатах, настолькі добрая кампанія, што ёсць падазрэнне, што яго раскрылі і зараз даюць яму не тую інфармацыю. Ну тыпу яны раскрылі нашага агента. Няхай Keep in працягвае there капаць. digging. We invested way too much getting him that deep to back out now. Мы не будзем яго адводзіць, ён будзе працягваць Do I там. really need to repeat myself? Oh, of course not. Няхай далей шукаем. Так, добра у нас. У нас можна повитягувати штосьці. Когнітивний бустер, картка. Травма команди. Добре. Это наша, гэта самая, як яна, страховка медицинская. Ой, ё-моё. Я зразумеў. Я думаю, узять, у сенсе узять, у кишеньку покласти. Терминал. І што? Я зразумеў. Я реально не ведаў, як гэта працуе. Так.
Інтэрнэт, дзе тут у вас гэтыя самыя? Мне сапёра запусціць, калі ласка. Дзе тут у вас касынку раскладваць можна? Ага. Вельмі цікава. Ага. Вельмі цікава. Так, файлікі нейкія. Нуса і Мілітех. Не. Я... Так, реклама нейкая ўвогуле. Результаты папярэдняму тыдні, Саторі. Нешта не так з маім здароўем. Высокі ўзровень кортизола, ну, карацей, рэкамендацыя пайсці і палячыцца. Департамент аналітыкі Найт Сіті, Арасака. Департамент сустрэча, аперацыя чарвівы яблык будзе. Аперацыя была выканана без правільнай працэдуры, паставіла на кон жыццё агентаў і больш важней кампанію, рэпутацыю кампаніі. Поспех аперацыі, бла-бла-бла. Ну, окей. Ой, блин, я не то націснуў. Чакайце-ка. Камп'ютер. Працягваем карыстаць яго. Так, увесь персонал, які планаваў гэту аперацыю, будзе падвергацца ўнутранаму аўдыту. Наш контакт у Празе, смерць контакта ў Празе за toxin-induced cardiac arrest. Это ж, што бы гэта ни было. Результат дрэннага планавання. Ну, карацей, галавамыйка у карпорацыі. Так. Нам прыемна значыць, што новыя прасторы ў Найт-Сіті, новая, карацей, пляцоўка ў Найт-Сіті. Ну, карацей, новае адкрыццё. Да ні халеры ў нас насамрэч няма. Там проста асноўная карпаратная херня. Уся. Добра. Ідзем на выхад. Лыжка няхай будзе нагатове. Tell your people I didn't say anything of the sort. They'll be searching for dirt on us now. Did you see the report on the vote? I mean, shit. The world's going to tear us apart when the word gets The world's never going to find out. Усё яшчэ сканаванне праходзім. У вас літаральна паўсюль гэтага панатыркана? Якая штука. Вау, вы паглядзіце, на чым можна палётаць. Жосць. Please provide your destination. Давайте аналітыку па кварталах, калі ласка. Bring up district analytics. Increased NCPD presence and activity has been reported in Шаман паліцыі ў Хейвудзе, No official statement has been але невядома з-за чаго. Intercepted radio communications Перахапілі перадачы Макстак. Макстак былі адпраўлены туды. У Санта-Домінго адключэнне электрычнасці. Усё астатняе ў нармальных параметрах. Добра, у бар-лізе. Нам патрэбна з Джекі паразмаўляць наконт справы і вось гэтай... Ну, прыгажосць. Можна выпіць па дарозе. Але мы давайте у акенца паглядзім. Я ожидаю у акенца глядзець. Ну, прыгажосць жа, а? Вы разумелі, чаму і мне як бы ёсць пачатак, ну, трохі праходжання пачатка гульні. І ў мяне багі былі бясконцыя нават да гэтага моманта. Я не памятаю, дарэчы, палёта на машынцы, але я памятаю вось у тых калідорах, як толькі вы просто ходзіце на нагах, пачынаюцца багі. Людзі ў сценах тырчаць, яшчэ якая-небудзь херня адбываецца, рэклама зброі просто так, гіганцкая па памерах. Вось. Без гэтага вайба увогуле не было. Вітаю, Метэйгорый. Так, тэлефую. Телефоную. Yes? We weren't scheduled to connect until the end of the week.
І він якраз таки моїм ліченням займається. Щось биометричные данные. Нечто не так с нашими биометричными данными. Dealing with a temporary nuisance. Nothing you should worry about. Just think back to our last session. The neuromotor relaxation exercises 3 times a day. They'll soothe and lift your spirit. I know this. Sure, okay. See you later. Включить радио, давайте радио, нехай. This is M54 News broadcasting with a breaking story for you. Нехай буде. Conference of the European Space Council screeched to a grisly halt following Ой, a что забили failure Раду stabilization system. 5 European Space космичную. Council members are dead, while 3 remain in critical condition. Мне кажется, мы коля уже бара здесь. Might have caused Мы the там еще shocking выпить поспеем. The council members will all Нельзя сесть ніде. Find a spot close to the bar. As Будь ласка, close ближче as до you бара. can. Fuck procedures. Initiating landing sequence based on new parameters. І ось он бар Лізі. Сядем, де сядем. Мы литерально на пляцовку сядем там баскетбольную. Блин, мне подается, этого не было момента. Ну, серьезно, я не памятаю. We have arrived at your destination. Добро, выходим. What's your problem, Psycho Suit? This look like a landing pad to you? Could have fucking crushed us. Out of my way. What? Мы не Who the будем fuck атаковать, did you потому что мы... say that to me? Сила у нас нулевая. Arasaka counter intel. We done here? Ни холера, мудак. Добро. Couldn't use the front door like everyone else. Fucking do whatever. Think the world's Проглядай за машиной. Keep an eye on the Будем AP протягивать в phone, этом стиле. I don't get paid to do that. I wasn't asking. And not a scratch on it when I get back. Welcome to Lizzie's. А чому рейдж просто? Просто шпиняем людей налево-направо. Жорсткие, конечно. Можна куди-нибудь ще зайти? Мені сюди не потрібно, мені просто цікаво. Опа, туалет. Угу. Ладно, предмет подобрали. И он только на что он мне, он же, ну, надолго это все не протягнется. Это СПЛЦ, Берн Бендер. Так, киберпанские вертолеты, они вайбики. Ну, блин, вертолеты. Мы еще пока ничего не выпили. А где музыка? А, то бок настольки. Видите что? Давайте копирайтовую музыку я еще ж таки уключу, хоть и под рызыкой. Так. Поглядим. Накидаем мне страйков, не накидаю. Ой, тому что мы литерально просто без гука. Ну, тупо нема. О, пошла музычка. Просто, ну, блин, камон. Заходишь в клуб, и тут тишиня полная. Я думаю, просто на іншие треки заменить, але не. Типу. Только музычку вось. Яна... Мышка бухтела на навод, коли мы приземлилися. Вось тут. И потом музычку ты бы чув, и заходил бы. И тут музычка полностью раскрывается. Ну, это ж зовсім інше чування, ё-моё. Трошки шкода. Отключу музычку, и ни холеры не чуешь. Тут можно подбирать. Ладно, не будем брать тут речи, это не наше все. Правильно. Чел, учу парадку? Не учу парадку, я бачу. Оховницы. Это Берн Бендер. О, Джеки. Don't come here often, do you? It's good to see you, Chica. Now sit down and tell me what's got your shorts in a knot. It's good to see you too, Jack. How you been? I got sparks flying between the Valentino boys and Maelstrom. Eddie's there for the taking, as long as you don't get flatlined. You know how it is. Can't complain, but we ain't here to shoot the shit about me. Это с DLC гульня, звичайно. About this problem of yours.
Я так разумею, DLC можна, ну, яна там увогуле свая лакацыя і сваё пашырэнне, ну, наколькі мне вядома. DLC ж па тыпу просто, ну, літаральна свая лакацыя, якое пашырэнне гульні. Не, ну, тыпу, ніяк мне ўсё роўна нічога не дасць. Ну, наколькі я ведаю. Jackie, before I start. Зараз мы, каб вы разумелі, пра што мы будзем зараз дамаўляцца Puesto. з Джекі. Зараз яна скончыць. This thing, it could ruin me. So could I. You do realize who you're talking to, right? The guy who's done this before. Remember what happened in Mexico at the border? I peep one word. I know. You saved my ass. If word about the cartels had gotten out, But it didn't. And this won't either. That's why you came to see dear old Jackie. Карацей, якая справа зараз для тых, хто толькі далучыўся і не ведае, што ў нас увогуле адбываецца. Гэта наш сябар Джекі, і мы з ім дамаўляемся, хутчэй за ўсё. Be long? Ну пачакай, не спяшайся. Дык вось, наша ідэя ў тым, каб дамовіцца з ім, не ведаю, накрыць босса нашага босса, разумееце, карацей? І што б мы не рабілі, у нас выбара асабіста няма. Мы абралі карпарата, і зараз вось гэта ў нас расказваем яму, нам патрэбны людзі, якія займуцца для нас вось гэтай справай, якраз такі, то бок, не звязанымі з карпаратамі. Патрымай-ка. data shard. Take it. Там усе веды па босу боса. What do you think? Won't come cheap. It'll have to be done on the sly. No trail. Hard eddies only. Got the money. Full crew job for sure. Techie, maybe two. A runner with a gold-plated brain. And a driver with wheels from hell. Not to mention, a solo. Mm-hmm. The piece I'm missing. That what you need from me? My trigger finger to zero this lady? Карацей, ён якраз таки будзе, ну, ён кажа пра тое, што нам спатрэбіцца поўная каманда, і нам спатрэбіцца хтосьці Be long? у адзінку, хто будзе працаваць. Delicate situation, I know. It's why I need somebody I can trust. This ain't no delicate situation, hermana. It's a hit job. Plain and simple. Забіць, You know карацей, how Arasaka operates. Or, okay, maybe you don't. This isn't a professional request I can refuse. But I can. And I am. And you should too. Now, what do you say we liquor up and talk life? Добре. Gracias, mamita. Double Давай. tequila with grenadine and lime. Nothing better for drowning nerves. To this. Was that a toast? What the hell does that even mean? You raise a glass to your mama, your hermana, to the mamacita you'll meet at the bar, but this doesn't say a damn thing. To this. Ну, вибач, корпорати. This job and all the rest of that corpo bullshit. You know what it is? Un pacto con el diablo. Been saying it all along. Sold your soul to those Arasaka fuckers. Today, they got you to zero somebody. Tomorrow, they'll get somebody else to zero you. Think I have a choice? If I refuse, they take everything and leave me nothing. Yeah, well, let them. They'll also take the fist they got gripping your balls. I don't know about you, but I'm pretty picky about who I let touch my balls. And Saburo and his matones, oh, they definitely do not make the cut. Maybe someday. But for now, I'm still well within their reach. Ён прапануе нам пакінуць карпорацыю, але мы ўсё яшчэ... Always. Hey, I you know. lost? Got a problem? V, is that right? Агент Арасаки? You're from Saka. Arasaka HQ. Is there a problem? Are you here about Frankfurt? We're here for you. Jenkins assigned you a task today. You'll share all the details with І us. вось яны ведаюць уже пра тое, што нас уже хтосьці зліў, і хутчэй за ўсё можа быць Дженкінс. Name and department again? Didn't quite catch it the first time around.
Ай, йомаю. How you feeling? Pretty sharp dive. Усе грошики полетели, усе, кроме тих, Access хто to нам... company networks is hereby revoked. Усе In 2 совєтська minutes, any корпорація company cybernetics in одрезана. your possession will cease functioning. Give us Усе the data you відключається. received from Jenkins. This will conclude termination procedures. Ось, і нас літерально обрубають від сетєва, і усі імпланти повністю обрубаються през некілька хвилин. Гроші засталися тільки наявні, які нам видав Дженкінс. How the hell did you find out? That is not your concern. The data, now. Information's on the short. Smart choice. We done? With the formalities, yes. But I think Abernathy would gladly up our fee for ridding her of a piece of rot like you. Stand up. You're coming with us. І нас все ще... I think you fellas might have forgotten just how far from home you are. Not sure this body is your style, let alone a healthy option. Queda claro? Is that a threat? Well, you start shooting, maybe we join in, huh? Before you know it, somebody might die today. We have what we came for. It'll do for now. Дякую велике. Ну, короче, уже раскрыли то, что наша домову. Dodged one there. Hijo de la chingada. V, how you feel? You all right? Like... like shit. Прибухати корпорати Nintendo. Корпорати Nintendo. Ось прикол так это виглядає. Ви собі просто уху зробили у стрімі, і короче, приходять такі люди у костюмах, такі... Ви посміли у нас Маріо імітувати? Try even. Yeah. Sounds about right. Hey. Should I get you to a Ripper? Or, I guess, maybe Trauma Team's on its way. TT policy's gone, Jack. So are my biochem controllers, company pad. I mean, Все. Ну, короче, як ви бачите, інтерфейс зник, тобто нас повністю одрезали від корпораційної сеті, і хоча все усі ті самі імпланти, хоча все. I mean, give me a minute. Get my shit together. That'd be that, Jack. А типу, усе, що було, усе мінус. Ми вже усе, ми не розсакається. Completely. I'd say З нулем you усього. back. You couldn't say no to him. So they said it to you. This is a turn for the better. You'll see. Besides, you haven't lost everything. About to say I still have a friend. That's sweet. No, dumbass. You still got that wad for the hit job, don't you? Probably some fat-ass chunk of cha-ching. Just right for a new start. Угу. Ну, трошки грошей залишилося. Доволі неблагі гроші. Buckle up. Hey, you hearing all right? Don't look so hot. V! Бах. Hey, hermana. Your new life. It starts now. Hello there, Night City! Життя по новій. Stanley here with you, and we got another day ahead of us in this city of dreams. Ooh, I love this town. Love it like you might love a mother who popped you out on the steps of an orphanage once and now stops you to ask if you got a smoke for her. Every new day here means 100 new arrivals, but only half these gonks will survive a year, and that's if it's a good one. And why do these peeps come to NC? Well, to be street samurai like Morgan, Blackhand, and Waylon Boa Boa. The greater the risk, the bigger the bounty, kids. Or so they say. But you can only be a major league player for so long. The faster you live, the faster you burn out. If you don't get a bullet to the brain first.
AC's legends. Know where you'll find most of them? The graveyard. Matters not where you're from. Matters not where you start. What matters here is the walk you walk. In Night City. The city of dreams. Chick we're looking for is somewhere in this building. Probably crawling with the pendejos that kidnapped her. Eyes and ears open, all right? Speaking of which, got you a little something. Новеньке. Пройшов час, ми займаємося некой наемничаем, короче. Давайте. Туториал. Sure. Why the hell Ко not? мне. Let's begin with basic combat training. This session will be recorded for subsequent evaluation. This course is designed to reinforce your fundamental combat abilities and hone your reflexes. The skills you gain here will help you survive, even excel on the battlefield. I will train you to be effective with firearms, to use stealth tactics to your advantage, and to hack into enemy networks. Добре. Молодчина. Because at Militech... Учить нас буде. Man, Militech can't encrypt for shit. But they clearly got drill and jarheads in their blood. Now, Station 1, you maggot! Move, move, move! Hope you're ready. Починаємо першу тренировку. Let's blast through a tactical target practice program. You know, a little warm-up. Я думав, типу, зресте. Yeah, I didn't think you'd find Ну, that too tough. окей, ладно. Я думал, что все больше просунутое будет. Not bad. But it's more realistic if the target's packing iron. Quit standing around and take cover. Добро. You took a hit. Use a reanimator to patch yourself up. Окей. Где там? Добро. На X. Head to the training area when you're good to go. Oh, look. Brought some chooms with him this time. You know what to do, V. Да, блин, близко кто. Здоровья у нас не шмат. Може бути лічбашки прибрати з ворогом, але це по типу кіберпанкові аддони і в принципі логічно. Тому нешта бачим. Я просто не вельми люблю здоров'я бачити. Коли це не РПГшка уже зовсім. Ладно. Ми ж більше по хакам, до речі. Ну, у нас трошки параметри гти вищей. Може бути, це важно. Угу. Так, сканер. Комп'ютер. Ага. This training module will teach you how to apply technological tools. Work a little hack magic on the screen to distract the guard. Так, ззаду екран. Можна привабити ворогів. Виконати. Єсть? Єсть. Corpo trash. Style over substance. Ага, підкрастися. Now take him out quietly. О, ніхера ми повольно рухаємося, коли ми крадемося. Я думаю, хоч трошки вже буде. All right, all yours. Take him out. Ну, ви розумієте, короче, хоча що я буду лазити ось так ось за людьми і просто вирубати. Especially the dead kind. Now pick up the body and hide it somewhere.
Мы у Хитмана будем гулять каратей. Добра, розных ворогов можно закидывать разные штуки, как бы вырубить их. Зразумел. А, когда их выкидываешь, они тогда помирают. Что за херня? Okay. Now try to take him down in one slick move. Угу. Переховаешься, але ты забиваешь. Think you're Нет, ready to try дивно. hacking some gonks in real time? Have fun. JRPG лишь будет здоровье просто не змяшаюцца на экране. Ну так я просто про тое, што якраз таки пастраляць. Типу, ты калі страляеш, я не ведаю, мне прыемней бачыць просто, што я трапляю, ну типу, вораг неякі стаецца, што гэта рэальна патрон на бой нешта зрабіў. Чым лічбачку бачыць вылятаючы. Ну, у прынцыпе, ладно, кіберпанк ды кіберпанк мы можам бачыць такія рэчы. На Fear and Hunger адпраўляецца 500. Дзякую вялікі мэтай горы. А, контроль камеры, так. Оп. Атрымалі контроль, адсюль можна хакаць. Давайте, гранату яго. Оп, граната там висела. О, як же довго займає, а? А, вось оно. І зараз активується, і таймер. І тільки зараз граната у його. Бах. На Darkwood яшчэ відправляється 200. Дякую великий метай гори. Трошки хоррорков нам полетело. Пробка доступу. Гэта хутчэй ўсё руками, так? Подключиться. Яшчэ міні-гульні. Так, матрыца кода. А што я павінен рабіць-то? Ага, набор 55 по типу. Окей, давайте попробуем. Починається з першого городка. А, і по типу мені потрібно повторити эту комбінацію, так? І ось воно ще й підсвічує, де такое є. Ага, окей. Есть, потім є ще на 55. Зрозумів, і по типу ми танки пересовуємося по радках і повинні таке обирати. Зрозумів. Добро. See? Just needed to shut your brain down and follow orders. In true Militech fashion. Ну, Ханскер. Under my wise command, Посмотреть. you're a real champ. Take your spot on the podium. Not too shabby. Militech's algorithms put you on a decent run. Got additional modules if you want to hone any other skills. Or you finish up, Delta out now. But remember, Я ще два туторіали it's є. not gonna give you any hints or second chances. Я ще два туторіали по нашому жаданню. Стелс і, може бути, ще. Давайте-ка поспробуємо всі. Базові ми перейшли, давайте трошки просунути. So first, let's shape up those stealth skills. Угу. Одна з усіх. Ага. Щоб я їх потім бачив, так? А, ні, я повинен означати руками. Окей. Так, добро. Ну, гэтай памехі вельмі неслушна. Угу. Я же жжу тут. Смотрите, войдите в тренировочную зону. Я ж, блин, уже тут. А, вось, потому мне тлумачэнне павінен быў быць заўважаны. Find cover, quick. Оп, сховались, а? Nice. Now, move slowly towards the exit. Stay out of sight.
Оп. За увага. Stealthy now, V. You ever relive a ninja BD? Just like that. Давайте, я не ведаю. Для начала. Оп. Я могу его вырубить? Він там зауважив? Ні, не зауважив? Так, добре. Кинем тут. Ту-ту-ру-ту-ту. Мене тут нема. Ігноруйте мене. Nova, well done. On to the Чудово. next area. От трапіць у тренировочную зону. Гэта нейкі Inception пайшоў ўжо. Мы і так увогуле ў гэтым самым у візуальнай трэніроўцы. Мы... А, ну так, тренировочная зона, сапраўды. Мы ўжо ў Inception. Сістэма бяспекі, турэлі і камеры. Яны могуць падняць трывогу Now і the так. same thing, only with the camera. Адзначым. І вось тады я бачу, дзе яна бачыць. Просто ў камеры, як мінімум, яна бачыць у абмежаваных межах. Так. Цудоўна. Няхай дагорнецца. Ёсць. Nice work today. Just stand on the platform to exit the sim. All right. Ёсць, і апошняя застаецца. Techniques for dessert. Time to get down and dirty in close quarter combat. Угу. Вучимся ближнему бою. А, добре. Есть. Добре, гэта комбо атаки. Моцныя атаки. Ну, ад нас моцнай атаки можна не чакаць, мы, блін, дыхлік. Так. Ага. Let's bump things up from easy to normal. This next fool, block your attacks. Добре, можна розбивати блоки. Блокуємо. Blocking blows instead. Deal. Дві моцні атаки. Оп. Ау. Розумів, добре. Ну, в принципі, нічого такого. Контратаки. Now this fool loses his footing every time he swings. Контратаки. Чудовно. Давай. Get in there and land a counterpunch. Блін. Рано. Оп. Контратака. І руки. I like that. V, wanna see this fool punch in air next. Don't let him land anything. Да, блін. Да, блін. Да, куди ти? Я бицем був хилився, але урону все одно отримав. You've done well in mastering the way of the fool, Давай. younger princess. I can teach you no more. Да, блін. This is the part Оп, where you face your контратаки. final test. Ми здихли, капець. Нормально, перемогли. Ледь живые. Let's move on to melee weapons. Grab a Катана. sword. Давіть інтелектом, де куди там у мене пошкодження до інтелекту, я сам собі пошкодження наношу. Занадто розумний. Так, добре, давай. Катана. А, йомаю. Ой, зовсім до інший набор атак.
Добро. Конечно. Good. Весело Now нам. show me what you've learned. Усіх ворогів перемогти. Чудовно. Скільки вас буде? А ё-моё. А это справедливо уволит? Навалились тут. Так, это минус, правильно? Там еще один стреляю. Я ж не могу блоковать стрелы. Ну, их. Ну все, порезали. Looks like you're cruising already. Hop on the platform. Ну, подається, это все. Пройшли симуляцію. Дякую велике. Good luck, V. Сенсей. На Жигатаре отправляется 100. So, not bad, huh? Мы вернулись. Фиксер тебе что-нибудь подсказал? Rocco give you any tips and tricks for the job? I'm not your mother. Just do what I pay you for. It's easy work. Yeah. Угу, ну, короче, добре. А у чим, блін, я вже забув, у чим праця. Можеш нагадати? Джекі, у мене пам'ять коротка. Let's do this. У мене високий інтелект, пам'ять коротка. Elevator. This way. Угу, добре. Квік-слоти назначить? А, йоми, а де їх назначать? Ого, того гуля. Станція. Ми і радіо можемо слухати літерально під час праці. Давайте покуль без яє. А як назначається те саме? А, ось назначив. Так, граната. Ось вона назначена. EMP. Вишка. Ну, фраг гранейт, короче, нехай буде. Угу. Добра, лифт. Гараж, апартаменти. А як? А що ми? Що повинен натискати? Я не розбираюся, як це працює, Джекі. Target's Sandra Dorset. Target's biomon went mute a couple hours back. Suspected abduction. Скрали дівчину. Not sure you're in time. We're in time, Bug. We. Sure you're on phones, but that don't make you any less part of this squad. Squad. Charming. Calm the hell down, both of you. Almost there. Yeah, Bug. You focus. Окей. Добре, витягну дівчину. Дякую. Давай, Джекі. Looking for 1237. Target should be inside, but I got zero eyes on her biomon. Fingers crossed it's not too late. Is that you? Ugh, I hate this life or death shit. Идите Try назад. hacking the door. Think you can trip it on your own, V? Так. Я могу взломать. Оп. No profile. О, піца. Так, що у нас тут? Ще. Ну, як ви розумієте, я все буду збирати. Ну, ви думаєте, це тільки на Baldur's Gate розповсюджується? Ні, зараз кое-що сміття со мною пойде. Так, прибавить ворогов. Что у вас на компе есть? Пасянская косынка есть? Свежее мясо. Мы мне об этом не забудем. Не забудем, ты уже мертвец. Ну, тишей, блин, Джеки. От Вінктор and Блейзу. Тебе пиздец. Коли хтось з вас знову тут з'явиться, картей просто... Некие разборки внутренние. Джеки, пойшли. Не, Sandra это не Dorset's она. protected under Echelon 2 Corpo immunity. Это не она. Our girl's top shelf. This one's packing black market Zetatech repros. Typical back alley fix-ups. Not our lucky gal. Let's keep looking. Mira, eyes up. Pendejos ahead. Quiet, V.
Добре, по-тихому. Чел, ти йдеш сюди. Що-нибудь ще? Я тут не пропустив нічого. Його бургер дропнувся, так? А, ні. А що інше? On your toes. На цивілізацію 4 відправляється 2500. Дякую, Ріки. Що це? Провабить спікером ворогов. Провабить ворогов. Что это? Bloodlight. Провабить. Перегрузить. Перегреть його. Виключить оптику. Там есть что-нибудь еще? Так, давайте значим усіх трох. Так, давайте перегрузим ему оптику одному. У нас еще есть хопить место на еще одного. Мы можем его так само вырубить. Было бы добре увагу перетягнуть там. Я подается только хуже зроблю. Так. Зауважай нас. Поки я там тупил. Не трималося. Ладно. Так. Гэта нехай закоротить. Да блин, Джеки, ты еще кидаешься, блин, под стрелы. Давайте оптику к этому челу вырубим. Никогда не бачить. Оп. Там чел сбил. А ё-моё. Нас забивают уже. Так, это лидер. Так. Волчер. Давайте перегрузим его. А так ладно мы его перегрузили? Не, что по ему не скажешь. Я могу вывести? Могу. А обход я ще далі есть? Не? Я нам закрився. Блин, реально обхода нема. Так, здесь я пролазил. Правда кінця. Зараз обійдемо його збоку. Оптика мінус. Чудовно. Дякую, Джекі. Так. І поки він там розбирається, ми заберемо розний лут. А то що, ми просто так? Забираем, забираем. Не ведаю, что там. Забираем. У нас ни холеры нема, тому забираем еще. Не, это не то. Пост стелс. Ну, добре, даємо ради. Можна до назви додати 2073 і криху літери переставити? А? Я не сачу за твоєю думкою. Вибачаю, що був екшен, і я трохи не сачив. Так, по сутнасці, тое, што мы не ведаем, што ідзе націскаць, гэта таму, што мы чалавек сучаснасці, які патрапіў у цела Ві з будучыні. І мы як той бумер, які не разумеецца ў зумерскіх тэхналогіях. Ну, нешта вельмі падобнае. Я такі, а што я раблю, блин? Чел, ты яшчэ жывы? Яшчэ жывы, падаецца. Адпачывае. Там яшчэ нешта валяецца. Я жадаю ўсё сабраць. Опа, внешний выгляд. Ну, все подается.
Яшчэ нешта валяецца. Забіраем просто, не ведаю, штосьці забіраем. Я бачу рэчы, я збіраю рэчы, я чалавек просты. О! Якая прыемная дзвер. Якія прыемныя дзверы, так? Яны нам вельмі дапамагаюць. Вось гэта я забяру. Уху-ху-ху-ху! Якая штука. Толькі мне падаецца, яна нам будзе занадта жорсткая, яна нейкая. Не-не-не, я нешта... Можна нешта палягчэй просто. Мы, дарэчы, больш на пісталетах спецыялізуемся, таму не зусім нашыя. Але няхай будзе. Грошыкі ў іх былі. Это наша. У дзень, калі упала вежа. А, ну гэта падзеі тыпу... Ну окей, ладно. Я не ведаю, што за вежа. Там просто па ідэе, каб вы разумелі, па падзеях настолкі, наколькі мне вядома, па падзеях настолкі павінна была упасць, ну, карацей, гэты горад, у якім найсіце, у якім мы знаходзімся, ён павінен быў быць знішчаны некая пэўная колькасць гадоў таму. Гэты горад быў перабудаваны па новай, з нуля. Як вы бачыце. Вельмі падобна, так? Не, ну, карацей, нешта такое. Я магу зараз па лору вам натрындзець вам. Вось, але, каб вы разумелі, трошкі такі момант быў. Так, што у вас тут? Пасянская сынка ё? Ну, вось, тое ж самае паведамленне. Нічога новага. Не, пасянская сынкі. О, лянькі. Шмат новага. Перадана ZTT. Мы патрабуюць біасігнатуры, але мы заказалі jailbreak. Мелітех, так, добрыя саманавядзення, гармонныя рэгулятары расанкі і некаторыя мелкія яшчэ цікавінкі. Актуатар оптыкі і касметычны Real Skin. Добра? О, блин. А, ё-моё. Гэта чел не наш. Мы за дзяўчынкай. Think I got her. Got our target. We make it? She alive? About to find out. Яшчэ падаецца жывая. Need to know what we're dealing with. This does not look good. She's in a tub of ice, crammed in with another. Fuck. Like slabs of meat. Keep it together, V. If she survives, she won't remember a thing. Tiny scar on the subconscious, that's all. Heard people who live through shit like this get panic attacks, without ever knowing why. You'll be sipping a glass of ice-cold water, and suddenly your hand's shaking. V, jack into her biomon. We need to know what we're dealing with. Яна можа быць у бялізне. Ну, у мяне цэнзура ўключана, так што, як ёсць. Jacking in. Sandra Dorset, NC570442. Trauma Team Platinum. Platinum? Mm-hmm. Shit. Trauma should have swooped in if she sneezed. Guessing they jammed the transmitter, Sig. Looking at a hacked Яны адрэзалі яе Trauma Team, і яна атрымліваецца, вось гэтая страхоўка, яна прыводзіць цэлую баявую каманду. І зараз дзе-то дзяўчына аддзелена ад гэтай каманды, і яны не ведаюць, што з ёй хоць штосьці здарылася. Scott Muncher's hack, huh? Got an idea. Check her neural cord. Find a shard? Yeah, pull it. That'll be what's muting the biomon. Is that even safe? Can't we just get her out of here? We found her still breathing. Can't lose her. We need that biomon working, checking for hemorrhages, whatever. Find that shard and yank it. Found the shard. Removing now. Check the Это biomon. павінна адключаць яе сувязь. Greetings, Sandra. If you are conscious, assume recovery position now. An emergency evacuation unit has been dispatched and is due to arrive at your location. Trauma Team приедет лiterально праз 180 секунд. Biomon claims trauma will be here in 3 minutes. Your premium plan will cover 90% of the projected costs of your rescue and treatment. Pobrecita. Let's get her off that ice. Jack, look sharp. Not done yet. Don't know who's out there. Locked and ready, V. Do your thing. Добре, забираємо її. She's flatlining. Першого відьмара стриміться нормально. Я не веду, які. Jackie, air hypo. Fuck, this is bad.
chica! Ух. З розмаху. I think. Holy shit, it worked! Fuera, chica! Get her outside! Там ніяких цензураў няма. Не, я думаю, што да пэўнага... Я просто не ведаю, наколькі гэта абмежаванне. Ведаеце, я просто не ведаю, дзе мяжы ў гэтага ўсяго. Таму я просто на усялякі выпадак. Не вельмі хацелася бы гэта самае стрымпер утвараць у небяспечны для працы, разумееце? Ну, тыпу, камон. Як бы гэта ж не толькі для мяне. Окей, добра. Адайсці. Адайшоў. Так, усё выконваю. Спакойней, медыкі. Баявыя медыкі. Лёгка. Цішэй, не нервуйцеся. TT-133 to control. Patient NC570442 secured. Stimulants being administered. 70 milligrams dopamine, 110 norepinephrine, 800 fibrinogen. Бывайте. До побачення. Ну усё, мы вольныя, правильно? Праца ж виконана. Я ж забраў гэта. А, я магу толькі яго падабраць, і ён з сабой не ўнесці. Вось такі здаравенны кулямёт. Listen, chica, I got this thing. Mind if I borrow your wheels? Huh. I got a date with Misty, but I can't take the metro. How's it gonna look for me? Won't leave you hanging, Jack. But don't get used to it. Добре, машину йому позичу. Thank you. How about I drive you home, huh? She's all yours. I'm beat as it is. Oh, almost forgot. Should get Wakako in the hollow. Tell her the job's done. Вакако? Добре, хто б гэта не быў. Праца зроблена, телефон. Вакако Окада. Вакако. Як у тебе справа? А, окей. How did it go? Our client is alive and well. Of course she's alive and well. It's what we agreed, isn't it? Splendid. Your payment awaits you, ready to come and grab whenever you like, even right away. But I guess home is the only place you wish to be now. The NCPD has surrounded Watson. The district is closed. If you're to make it past the cordon, you must move fast. Thanks for the heads up. Swing by to see you later. Добре, заберемо наші грошики ад яе пазней, а пакуль мы дамоў. Вотсон наш раён, я так разумею, закрылі. Да, раён у сэнсе, у якім мы жывем. Добра. Ён павязе. Stop digging Night City. City like any other, just bigger. Nah, chica. Not just any other city. Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. Legends are born here. I'm starving. Let's grab a tight bite. What do you say? Jackie, you're locking down Watson, remember? Oh shit, you're right. Хутчэй додому ехаць. Раён і так у небяспецы.
А ви хто такі? О, блін. Я могу я вырубить увогуле всю машину, а? Не могу только оценить, что за увогуле. Что за яна. Не пытается вообще парадку. О, шой. Вы бачите? А я могу водилу просто вырубить? Нехай водила вырубится. Бывай. До свидос. Минус пировца. Scratched your baby up pretty bad. Sorry, V. It's okay. It can wait. Let's just focus on getting home. Ось так ось додому їдеш, такі і перестрілку робиш. Просто тому, що так додому добиратися. Звичайна справа, правильно? Кожен день так роблю. Я так розумію, ми на Уотсон переїжджаємо, так? Будь би ми поміж різними районами їдемо. Окей. Докладно мы до Уотсона доехали. Полиция. What does the lockdown to further notice? Necessary security measure. Officer, ma'am. Damn, are we ever lucky we ran into you. Really? Что у нас с What is it системой? that makes me so special? A heart of gold? Because only somebody with a heart of gold can understand just how much I need to get back to my girl. Your girl? Uh-huh. I'm gonna be worried sick if I don't show. I mean, I'm trying to be a stand-up guy. She's giving me a chance. Waiting. That's a shame. Look at him. No model citizen, maybe, but he's a good kid. Let them through. But they're the last. О, дякую, великі. On your way. You have a good evening now, officer, ma'am. So you can be nice when you feel like it. When am I not nice? Always. I'm always never not nice. Головне, люди спокійно ходять, але територія на локдауні. А, я бачу, чому я на локдауні. Кап здаємо. Doesn't look like your average bust. Those ain't your average badges. It's MaxTac. NCPD's apex predators. MTAC rolls in when things fly out of hand. Junk's out there, though. Just a midday snack for them. Well, show's over. Poor bastards. But they had it coming. Проїжджаємо, все добре. Made it. Almost at your place. What about you? How Амаль likely to дома. make it back to Haywood now? Chill, V. They'll let me through. Sure about that? Oh, yeah. I'll play nice Jackie again. City of dreams, city of gang. You don't believe in no fate. I might just dig up your grave. Step in the pit with a king. City of dreams, city of gang, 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 gang. City of dreams, live in your grave. You live in your grave. City of dreams, city of gang, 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 gang. City of dreams, live in your grave. Sweet dreams, then. See ya. Tell Misty I said hi. I will. Ahí luego.
Ён на нашай машыне пакуль пакатаецца, часова яе возьме. Окей. Так, у нас нешта ўзроўні ўсё расту. А, там нешта у нас падымаецца карацей. Магчыма, ад гэтага... Ладно. Добра. А што у нас? Вось, нормально. Інвентар. Я не ведаю, як гэта ўсё працуе. У нас есть перкі, у нас есть атрибуты яшчэ, можна падвысіць сабе, так. Пакуль тэхнічная здольнасць. Это наколькі мы тех зброі карыстаемся. Праходзіць замкі, узломы. Давайте рефлексы, можа. Не, што там для пісталеты? Не, вось пулемёты. Давайте кул пакуль возьмем. А, пачакайце-ка. І тут яны перкі. А ёмы, зараз мы будем разбірацца ў перках. Настрой падымаецца. Так, настрой падымаецца. Гэта самы узроўні. Так, добра было бы, конечно, паглядзець перкі. Цікава жа. Хутчэй памяць вяртаецца. Вока ў нябёсах аўтаматычна падсвечвае бліжэйшыя кропкі доступу і камеры. Калі мы загружаем штосьці ў ворагаў праз камеры, ну, і скрыта, калі робім, усё, што мы прыцягваем увагу ворагаў, яны адбываюцца хутчэй, ну, цягнуцца даўжэй і патрабуюць менш памяці. Ну, неблага. Кар-хакер. Квік-хакі для машын. Дае кантроль над машынамі, запускае трывогі і нават падрывае машыны. Не халеры сабе, гэта спачатковы ўзровень, мы машыну адразу вырубаем. Добра, цела. У нас занадта высок... Я зразумеў. То бок на узроўні я ўсё зразумеў гэтую сістэму. Тыпу, калі у вас дастаткова параметраў, у вас адкрываецца радок здольнасцяў. Вось, і калі вы жадаеце штосьці вышэй, то вам патрэбна, каб у гэтым параметры, то бок, напрыклад, cool параметр, мне патрэбна мець як мінімум 9 пунктаў, каб я мог у іх перкі ўлезці. Зразумеў. Вока Саурона, ну тыпу таго. Тэхнік больш здароўя машын. Зброя на машынах адносіць больш пашкоджанняў і хутчэй наводзіцца. Ну, гэта я малаверагодна сабе... Пакуль што выжыванне наша важна. Інстынкт забойцы. Плюс 25 пашкоджанняў з нажамі, сякерамі і прыцішаным зброяй, калі вы знаходзіце па-за межамі бойкі. Яны таксама паказваюць, колькі пашкоджанняў вы нанясеце. Вось гэта для стелса, я так разумею. Кул увогуле па тыпу стелс. Калі мы крадземся, мы хутчэй рухаемся, мне падабаецца. Ваяр дарог. Дазваляе выкарыстанне сан-дэві-стан, каб запоўліць час. Не ведаю, што, там на машынах, карацей, нейкія прыкалдэсы. Мне падаецца, гэтае дрэва перарабілі зусім па-іншаму, яно нейкае раней было даволі сумнае. Тыпы перкі былі па сутнасці плюс бонус проста к вашым кулдаунам альбо штось такое, і ўсё астатняе дрэва па сутнасці ніякай асабістасці вам не давала. А можна ўсе балы з цывы перакінуць на кіберпанк, або ты сабе яшчэ накруціць? Твае? Твае пункты ты жадаеш перакінуць? Ладно, там платформы, мо гэта не так блага, але ў мяне досведу няма. Пра што гаворка? Пра платформы? Усе 0 балаў. Я зразумеў. Так. Ну, тэхнік пакуль не тое, каб шмат. Тут кулдаун на гранаты і іншае, калі мы забіваем кагосьці, я не вельмі жадаю. Мне падабаецца кул. О, сліпері, што гэта такое? Чым хутчэй вы рухаецеся, тым складаней па ворагам трапіць па вам. То бок, добра, цікава.
Новыя спосабы выйсці з машыны па тыпу розныя прыкалдэсы. Не, пакуль машыны у нас машыны-то няма. Аптымізацыя хутчэй памяць. Мне падаецца, вось гэта трэба. Прыцягваць увагу, каб было прасцей. Ну, вось гэтая галіна, я так разумею, вось яна па тыпу наверх ідзе, і тут рознага. Давайте хакера, карацей. Давайте вось гэта возьмем спачатку. У нас ёсць один перк і один атрыбут. А што кожны атрыбут дае, нагадаеце? Гульня, ты можаш мне падказаць? У тэхніка 2 брані, у рэфлексаў 0,5 крытоў. Гэта не блага. У інтэлекце больш памяці за кожныя 4 пункты. То бок, ну вось, у мяне памяці там абмежаваная. Давайте пакуль інтэлект можам мацаваць. А што цела? Здароўе дае. Блин, не, давайте один у тела скинем, каб у нас адчынілася вось гэта. Давайте, нехай будзе. Потым, калі што, мы возьмем вось пейнкиллер. У нас мелкая павольная рэгенерацыя ў бойцы ёсць. Гэта не блага, можа потым нам выратаваць жыццё і зэканоміць хілак. Я хаця бы 4-й ўзровень ва ўсіх адкрыю, каб хаця б першы радок мець. Fortunately, after their rescue and following a brief rest for technical evaluation, the miners Так, were able апартаменты. Реклама, паусілі реклама. О, нам Тибак телефонує. Вітаю. Угу. Добре, нам дослали інформацію. Про платформы, гэта пра абутак Ві. До рэчы, яно гук-то быццам бы на абцасах, але паглядзіце, яна ж не на абцасах. Гук-то дзіўны, але мы нармальныя, адэкватныя. О! Добра, это дае брані. А гэта дае стылю. А як? Блин, а яно ўсё яшчэ засталася гэтая херня, так? Типу... Просто раней была такая праблема, што ты як апранаў, ну, што ты апрануў са статамі, тое і носіш. Ну, скажем так, карацей, по-моему, яны давалі ж сістэму скінчыкаў, што можна апрануць, ты, типу, насамрэч апрануты ў тое, што дае больш за ўсё статаў, а выглядаеш ты ўжо не як лох, а нармальны, карацей. Ну, типу, можаш сабе стыльненькі зрабіць. Так, дроп, эквіп. То бок, ну, і ось яна апранута. Ну, ось, напрыклад, калі я жадаю вось так вось выглядаць, але пры гэтым мець статы вось гэтай штукі. Павінен быць сексі. Так, у гэтым, ведаеце, ось чаму мне падабалася ідэя кіберпанка? Кіберпанк настолка ўся пра стыль. Ну, типу, гэта настолка, калі ДНД гэта пра фантазійныя бойкі, то кіберпанк гэта пра тое, каб быць крутым. Ну, по типу, яна пра гэта. І прыкалдас у тым, што вы абавязаны, гэта па правілам настолкі, вы абавязаны быць крутым, неважна, наколькі дрэнна у вас все атрымліваецца. Разумееце, па типу, максімальна упэўненасць у сабе. Вось такая настолка. І гэта павінна быць часткай стыля. Нават калі вы фейліце. То бок, калі вы на дайсах выкідваеце сабе нейкае значэнне, просто поўную херню, напрыклад, вы там міма ворага... Самы просты прыклад, ён, па-моему, нават у правілах гульні напісаны у настолцы. Калі вы страляеце ў ворага і не трапляеце яго, вы не такія, о, блин, я гэта сама не трапіў па ворагу. Не, ты не трапіў па ворагу, і вы кажаце пры гэтым яму, наступным трапе табе ў галаву. Ну, па тыпу, гэта тыпу было папярэджванне. Сэнс у тым, што вашыя правалы, гэта заўсёды вашыя дзеянні. Гэта вы так і жадалі зрабіць. Разумееце, якая псіхалогія як бы настолкі, так? І таму стыль важней, чым увогуле, ну, падзеі, якія адбываюцца, яны павінны адбывацца стылёва. Чтобы не было, вы павінны ператвараць правалы у вашай перамогі.
Ну, типу, нават калі нешта не атрымліваецца, вы, типу, блин, гэта яны нас падкасілі. Не нешта я дрэнна зрабіў, а вось па типу абставіны. Разумееце, так? Бронекіберстанік, ну і падобна нешта. У мяне ёсць досвід, платформа больш зручная, чым абсасы, але павярнуць нагу таксама лёгка. Окей. На Divinity Original Sin 2 адпраўляецца 500. Дзякуй вялікае. Апранай лепшая па статах, а выгляд у іншым месцы здаецца. Добра, ладно. Ну, пакуль апранаю як ёсць. Ну, блин, ну хацелася б адразу, стылёва выглядае. Ну ладно, в прынцыпе, мы наёмнік, нам бронестанік падыдзе. Що ви там робите? Окей. Paid to get it fixed the last two. Gotta be some kind of scam. No. Gonna have a word with the super. Oh yeah. Адремонтуємо, дівчинки. Все в порядку, потім розберемося. Ви все в порядку? Глядіть на мене. Ладно, я просто мимо проходив. Спокійно. А, блін, це ж моя хата тут. Так. А там предмет мне ще на мапі показати. А, я не можу до того предмета дойти. Ну, не холери собі в покої. Пароми. Так, схованку нашої зброї. Это тут, я так розумію. Можна закрити. Ну, пригожусь. Мені подобається рейтрейсинг. А, ні, гэта, почекайте, гэта не рейтрейсинг, это по типу і рейтрейсинг, і трошки прозристе шкло. Блін, як кайфово виглядає. Бачите, я трошки погуляюся з гэтым. Бачите, там типу екрани ззаду, ось гэта. Кайфуй. У меня попередний комп гэтага нават близко не потягнул. А зараз тягне. Кайфово. Удало, что я почакаў. Так, вось і наша хованка со зброі. Бяспечнае месца, каб атрымаць усю зброю. А ё-моё, у нас тут усілёк, ага. А, гэта за гэтыя самыя. За прадзаказы хутчэй за ўсё, альбо бесплатныя DLC-шкі, я не ведаю, тут карцей рознага. Дарэчы, просто цікава, Ралеф, а ты ў ДНД дагэтуль гуляеш, так? Кожныя 2 тыдні сесія гульнявая. Ось, усё яшчэ важу ужо 7 гадоў як. Так, пу-пу-пу-пу-пу. Усе набоі возьмем, што ёсць. Я толькі не разумею, вось гэта мне... якая моцная. Давайте возьмем. Вось гэта ўсё. Ножы, там, знешні выгляды, з сабой пацягаем. У меня ж ніякай праблемы няма тое, што цягаць гэта з сабой буду, правильно? Увогуле перавага ёсць, ну, па тыпу поўнасцю інвентар перагруз у гульне прысутнічае альбо не? Мне падаецца, няма. Шотган, сабмашин-ган. Давайте сабмашин-ган. У нас на их специализация есть. На пистолет я могу что-то причепить? Не. А вот это сабмашин-ган у меня есть. Зацішэнне. Цудоўна. Знешнія выгляды на галаву няма чаго апрануць. Ну, мы можем же вось так выглядаць. Ну, по типу, камон, якія нахрен бронестані, калі я могу выглядаць вось так. Што гэта? Касцюм карпарата у нас яшчэ? Ну, блин, я ждаю внешний выгляд змяніць. А, ёсць перагруз. Вось оно, 70-200 трэба скласці назад. Першы данжа майстра быў Моисей, ён таксама шмат гадоў людзей ваціў. Гэта файненько. Так, гэта у нас... А, пачакайце, гэта на выбар ёсць нешта. А, у нас ёсць офісныя штанцы. І просто штанцы. Добра, зразумеў. Вось тут на абцасах мы можем карацей хадзіць. Вось гэта на абцасы карацей, офісныя. Зараз мы не на абцасах. Так, ну выгляд внешне. Тішотачки. Тішотачку там не бачно, давайте заньмаром тішотачку. Так, і назад складзем тое, што мы не збіраемся выкарыстоўваць. Вось гэта я ўсё паскладываю, шотганы, іншае. У мяне не бясконцае месца. Катану я пакінуў.
Вось гэта я назад складу. Ножики розныя. Яны адно і тое ж. Абое-рабое, так? Мачете ёсць. Давайте вось гэтае скінем. І вось гэтыя два ножика пакінем. Гэта у нас усё важыць, таму мы ўсё назад паскідваем, апранутае не скідваем. Так, вось гэта ўсё назад ідзе. Ляжыць будзе, няхай тут застанецца. Нешта ежа нейкая з сабою, чыпы нейкія. Карткі. Ладно, гэта ўсё смецце, можна потым просто прадаць. Ну добра, мне падаецца ўсё. Мачете стелсить? Ну, цудоўны варыянт. Які плюшавы, паглядзіце на гэтага прокажуна. Водка бальшевик. Окей. Брейнденсы новые. Бла-бла-бла. Брейнденс. О, я памятаю, я, до речі, трошки... Я памятаю брейнденс. Я, по-моему, дайшоў па сюжэтцы да брейнденса, і гэта апошняе, што я зрабіў. Гульне я больш не вытрымаў. Але гэта ўжо было па тыпу на здыханні. Да знешняга выгляда вось можна падысці. І знешні выгляд вось вопраткі. Ну, цудоўна. Люстэрка. Давай-ка. Змяніць выгляд. А можна з гэтай самае? А вопратка, там же сказано было, што вопратка па-іншаму будзе выглядаць. Альбо гэта зараз не адчынена. Мне падаецца, гэта не адчынена пакуль што. Ладно. Можа потым адчыніцца. Ага, у нас гандлёвы аўтамат літаральна, блин, у хаце стаіць. Жесть нейкая. Ладно. Давайте спать. Стаміліся. Медтех. Наши параметры в норме. Щось там трошки було відключено, не прочитав. Нечто не зовсім у порядку. У порядку, але не повністю у порядку. Джейки, що таке? I think I might have caught something when I jacked into that Corpo's biomon. Don't know, a neurovirus or... Нейровірус, махчимо. I need to see Vic. Let him tell me what's got my head reeling and my stomach churning. Okay, let me take you. I brought you a ride. Throw on some threads, meet me downstairs. Okay. Пошту проверить. Давай. Оп. Поведомление. Лотерея. Пенис на нагель. Добро. Вас атаковали. Набывание этих самых машин. Эль Капитан, автофиксер. Бла-бла-бла. Пропонує нам автофиксер Эль Капитан, пропонує нам набыть новую машинку. Ну, машинка у нас есть. Нахрен где. И так добро. О. Знайомая. Можно по грамм шейкеру, ласка. Ду-ду-ду-ду. А гласней нельга заробить, не? Ладно. Регина Джонс. How did you find me? How'd you even know my name? Ага, гэта ввогуле новы чалавек, якога мы не ведаем. Я на працу ў Вотсоне прапаную. Добра.
Як яно абслугоўваецца, я не ведаю, у іх можа быць ёсць, ведаеце, як мусараправод, так можа там ежаправод ёсць, па якому скидываецца ўсё ў гандлёвыя аўтаматы. Вопратка ў шафе? Так, вяртаемся. Это вось оно, так? Ага. Вось оно што. Так. Ну і пакуль нічога у нас няма. Вось. Цудоўна. Гэта будзе наш знешні выгляд пакуль. Пакуль мы не знойдзем штосьці яшчэ больш файнае. О, грошыкі. Картки, якія пазбіраем. Гвін зноў пачнецца, так? Паліцейскі, у вас усё добра? Можна схапіць яго. Я тут. Усё ў парадку. Спакайней. Рэнта аплачана. А ў чым праблема? Я просто гэта, мне цікава было, я дапамагчы можа жадаў. Ладно. Цудоўна, перастрэлка дзесьці у нашым жылом квартале. Жесть, конечно. Жить в такой херне я бы не хотел. Дети, як у вас тут? Вось, карацей, каб вы разумелі. Чаму я закінуў гуляць, так? Таму што літаральна, калі ты не глядзіш на персонажа, ён знікаў. Ну, па-першае, гэта адна з такіх штук, якая развалівала. Глобальна, у пралоге мы яшчэ не прайшлі ж пралог, атрымліваецца. Я думаю, што мне шчыра падавалася, што ён карацей. Вось. І атрымліваецца, дзеці вось гэтыя, напрыклад, тут. У яго ёсць анімацыя, вось гэта, як он скоча і падае, так? Але вельмі складана глядзець, калі у вас анімацыя ў дзіцёнка, ён скоча не вось тут, а вось тут, напрыклад. Вось тут ён скоча. А потым ты адварочваешся, ён знікае нахрен. То бок, ну, вось гэтых дзяцей просто няма, так? У мяне была сітуацыя ў кіберпанке, калі па вуліцы ішоў, я іду такой па вуліцы, чую крык зверху, і гляджу наверх, і падае чалавек. І я такі, ну, по типу, я чую, як ён упадае, і я бачу, што ён зверху, так? Я потом гляджу на землю, ось я гляджу літаральна ў паветра, так? Я опускаю вочы ўніз, гляджу, куды ён збіраецца ўпасці. Ну, паглядзець, ёсць там людзі. І там ён ужо мёртвы ляжыць. Разумееце, па типу, я падымаю вочы ўверх, зноў на гэтага чалавека, опускаю ўніз, а гэты чалавек ужо, типу, ачэплены паліцыяй. Вось. Разумееце, ачэплены стаіць паліцыя, кардон паліцыі, карацей. Яны, па типу, сочаць за гэтым чалавекам. Разумееце? Вось гэтыя менкія моманты, яны... О, дзіцёнак, вы бачылі анімацыю, якая ў яго была? Там жорстка было. Ён разгортаваўся вельмі дзіўна. Вось, і карацей, уявіць сабе, калі вось так вось оно адбываецца, і уявіць сабе так увесь горад. Вось гэтыя чэлы стаяць перад дзвярыма, адгарнуўся, разгарнуўся, гэтыя людзі ўжо не стаяць тут. Ты паглядзеў сюды яшчэ куды-небудзь, бачыш людзей, яны знікаюць. Ты паўсюль, ты выглядзіш, і горад просто не існуе. Просто не існуе, няма горада. Хуткая реакція паліцыі. Дык, блін, реально, нават чалавек хутка зрэагаваў. Так, можна прадаваць розныя рэчы, я так разумею, так? Ага, ну, смецце ў карце можна прадаць. Ось. І ў выніку і прадметы перасоўваюцца, і людзі перасоўваюцца, і ў выніку развальваецца. Ты глядзіш на дзіцёнка адзін раз, разгортваешся, глядзіш на яго яшчэ раз, і ён выглядае па-іншаму. Вось. Ну, гэта, карацей, вельмі складана адчуваць, ну, адчуванне па тыпу горада цэльнага, так? Багі, якія блакуюць місіі, багі, за якіх ты не можаш прайсці, ну, літаральна пралог я праходзіў, ён карацей, ну, ён значна карацей, чым я яго праходзіў. Мне можа нармальна так гадзіну ім, але толькі з-за таго, што я перапачынаў яго, таму што я софтлочыўся 5 разоў у пралоге, у вежы Арасакі. Калі вы ведаеце, пра што я, там яшчэ падзеі на будучыню будуць. Перагруз? Не, не будем перагруз. Ну что? Нехай тренируются. О! Давайте потренируемся.
Давай у бота спитаємо, що справа. Fight's about to start. Not gonna watch? Take notes? Malone versus Hernandez? Nah. Our Chrome friend here don't watch TV. Don't talk neither. Я ще не долетів, уже дослідують. Ну ось, разумееце, так. І ладно, гэта, ну, гэта поразвалівае сусвет. І калі бы сусвет працаваў, я бы гуляў, і ладно, хрен на іх на багі, якія ламаюць геймплей, тыпу, ты не можаш праходзіць далей, табе патрэбна загружацца, гэта бы я вытрымаў. Але ў мяне і багі візуальныя, і багі гэтыя самыя, ну, по тыпу полностью горад просто не працуе як горад, не выглядае горадам. І наверх яшчэ і багі, якія не дазваляюць мне праходзіць узроўні. Ключавы персанаж, з якім я павінны паразмаўляць закрас у сцяне. Ключы праваліліся скрозь падлогу. Чэл, які павінен выйсці і з ліфта не выйшаў. Ну, 3 разы я перапачынаў момант, там чэл здаравяк па тыпу выходзіць з ліфта і пачынае страляць ва ўсе бакі там у вежы Арасакі. Я памятаю той момант, таму што я пачынаў яго разоў 4-5. Я гэты паверх зачышчаў некалькі разоў. Я яшчэ на высокай складанасці гуляў. То бок мне яшчэ і паўтараць гэта было складана. Вельмі напружвала. Гэта ранні доступ, зараз все так робяць. Гуня становіцца гулябельнай праз год-два. Ну, як бы... Зараз усё нормально, ну, тыпу, усе праблемы, якія я бачыў, пакуль адсутнічаюць. Ніводнай пакуль я не заўважыў. Вось. Просто каб вы разумелі, ну, тыпу, Ведьмар 3 выйшаў у значна лепей стане. У значна лепей стане, спакойна гуляўся. Я гуляў... А, не, пачакайце-ка, не... Трынжу, не, 3-го Ведьмара я не гуляў на выхадзе. Я іх папярэднія гульні гуляў на выхадзе, 1-го і 2-го Ведьмара. Ну, ладно, можа быць. Просто, ну, я чакаў, што хаця бы... Яна будзе хаця бы гулябельная. Вот. А ў мяне чаканні былі высокія даволі ад кіберпанка. Я чакаў настолкі, і я ведаў ужо, калі яна амаль выйшла, я ўжо ведаў, што гэта не РПГ ніякая. Вось, я гэта даведаўся, мне было шкада, але я быў усё роўна згодны гуляць у гэта. І потым вызначылася, што нават гэтага няма. Ну, тыпу, нічога няма. Я нічога, што я магу пагуляцца. Ведьмар гэта выключэнне як і Брам Балдура. Ну, блин, на стваральнікі-то адны і тыя ж. Гэта самы Baldur's Gate і Divinity Original Sin маюць адзін той жа цыкл распрацоўкі кожную частку. Ну, па тыпу, кожная гульня Ларіана, яна мае адзін той жа цыкл распрацоўкі і, ў прынцыпе, кожны раз паспяхова гэта працуе. Таму штосьці спрацавала з Ведьмаром і настолькі дрэнна было з кіберпанкам, я не разумею. Пры гэтым я ведаю людзей, у якіх усё ў парадку. Ну, тыпу. Давай, на рынок. Контратака. Пум-пум-пум-пум. Ну? А, ведаеце, дарэчы, карацей, што было з гэтым ботам? Я з гэтым ботам, я ўзгадаў, што было, калі я гуляў. Вы пачынаеце з ім біцца, і людзі навокал... А, не, яны ўсё роўна пужаюцца. Бачыце, яны разбегаюцца. Карацей, справа ў тым, што людзі пачалі крычаць і разбегаюцца, калі я пачаў біцца з ботам. З трэніровачным ботам вось тут вот. Уявіце сабе, ты такі у сэнсе. У сэнсе. Гэта дакладна ўвогуле пратэставана. Вы дакладна ўвогуле вы хоць гулялі ў сваю гульню? Ну зараз яны, дарэчы, напужаліся. Але тут некаторыя нервозныя і так бегаюць. Ну, хутка ходзяць. Просто видите крыкі, ты пачынаеш біцца з трэніровачным ботам і у тебя крыкі навокал, ачмурэнна просто. You go in the ring yourself? Not anymore. Skull's taking too much of a beating. Reflexes ain't what they used to be. There's ways of fixing that. Korenzikov should do the trick. Rather dish out my eddies for something else. This time I started taking it easy. Мне падабаецца, што мне была магчымасць просто пастаяць і паразмаўляць з ім, і магчымасць просто сесть каля яго і паразмаўляць так. You mentioned something about fighting? I've seen you landing blows in the ring. You've got sharp instinct, good edge. You can go far, especially if you get chipped. These fights, let's just say they aren't legal. Жанжина просто такая, нахрен гэтую тренировочную грушу, я просто пойду. You or me? Both of us. I get a small percentage of the total winnings, you know, as your agent.
you get the rest. Це саме, де ён звер, ён усіх нас заб'е. Уявіце сабе, карацей, пачынаецца чэмпіянат па боксу, літаральны чэмпіянат, по тыпу рынг, збіраюцца ўсе. Боксёр наносіць першы удар, і ўся заля разбегаецца з крыкамі. Уявіце сабе, блин, такое. Oh, I get it. Want to get rich off my blood, sweat, and tears. Hey, you gotta make a buck somehow, right? At least I'm giving it to you straight. Fights happen in different parts of the city. You choose where you want to go, put down your eddies, and start swinging. You win, you take home the pot. Manage to drop every last one of them, you get a chance to fight in the grand finale. That all clear? Crystal. Good. Ось, то бок, ну, каб вы разумелі, так, просто ёсць мяжа пэўная, вось гэтага, калі сусвет разваліваецца. Skyrim і ўвогуле бесездаўскія гульні, яны ж багаваныя кабзда. Але для мяне досыць кіберпанка, ён па тыпу гульня спрабуе быць, ну, сур'ёзнай, але сусвет разваліваецца просто на кожным кроку. На кожным кроку. І гэта было балючае нават адчуванне. Ну, яно літаральна просто, я такі, блин, я не магу гэта гуляць. Ну, я вельмі рэдка з-за тэхнічных праблемаў пакідаю гульню, ну, канкрэтна за тэхнічную. Вось. А тут, як бы, не, я такі, я не магу просто. Я просто не вытрымаю. Вось, у мяне быў там момант з такой сцэнкай, які спрацаваў і запомніўся. Я вырашыў прайсціся пешу, адзін з NPC сеў у прыпаркаваную машыну, а яна запішчала і выбухнула. Вось такое, дарэчы, ведаеце, што яшчэ? Вось у мяне такое было. Падобнае. Таксама, па тыпу чел садзіцца, яна пішчыць і выбухае. Бярэ. Вось самае яшчэ абсурднае было, па тыпу, машына выбухне, ты такі, а ё-маё, адгарнешся, і там стаіць новая машына, і чел паўтарае тое ж самае дзеянне. Типу, той же самый чел садится ў такую ж машину і выбухае. Вось такое ты мне нагадуеш зараз мега па-азерскі. Гэта ж, ну, па тыпу, калі у вас гэта адбываецца на кожны сантыметр, я не кажу, калі гэта аднойчы ў гульню адбылося. Это ў мяне адбывалася на працягу, ты ідзеш па гораду, і ты ў горадзе абсурда. Абсалютна ўсё, кожны крок табе аддаецца вось гэтай абсалютнай абсурднасцю сітуацыі. І пры гэтым гульня спрабуе быць стылёвай і сур'ёзнай. Вось, карацей, ну так, мне было складана з гэтым. If you don't have a titanium skull lining, you're gonna have memory problems in no time. Fights happen in different parts of the city. You choose where you want to go, put down your eddies, and start swinging. You win, you take home the pot. Manage to drop every last one of them, you get a chance to fight in the grand finale. That all clear? Дельмар задав високу планку, а паблішери запушили на ранній реліз, ось і винік. Ну, літерально яна адчувалася, коли яна вийшла на Кіберпанк, я тому і вирішив таке. Гульня у задумці добра, і вона недоробленая вийшла. Так. Добре. До речі, у яго приколдесна реакція у діалогу, то бок я спитав у яго те ж саме питання, яке я тільки що задавав, і він такий, блін, у тебе хутка з пам'яттю будуть проблеми. Постав собі по таку імплант. Вось, гэта круто. Ну, типу, нейкія пэўныя моманты мелкія, яны ж ачмурана працуюць у гульні. Вось. Горад прыгожы, лакацыі прыгожыя, як бы пэўная частка гульні ачмурэнна працуе. Пэўная частка развалівалася для мяне вельмі балюча. Я не... Уилсон, ну што, продаш мне што-небудзь? О, пачакайце, тэлефонны звонок. Коуч Фрэнд. Это вось ён. Кабукі, бла-бла-бла, у розных рэгіёнах прапаную. Ну, добра. Контакты. Джекі. Давайте Джекі по тэлефону, чому б не. Джекі? Як у тебе там свиданка? Не ожидаю рассказывать, как свиданка занятый человек. Ну ладно. Так, на зброю мне не хопить нормальную. А, забрать наш пистолет. А вось гэта наш пистолет, які бясплатны. Вось яго мы і павінны забраць. Добра, забіраем. Ён лепей, чым мой, так? Ён хутчэй. Ну так, так. Power pistol. Вы только что набыли Iconic Weapon, крацей, асабістую зброю. Так, у іх ёсць асаблівыя здольнасці, аднак яны не могуць быць палепшаны модамі.
З дадатковымі кампанентамі яны могуць палепшаны ў лепшы цір, які значна павышае іх моц. І вы можете зрабіць гэта на вукладцы апгрейдаў у меню крафта. Іх можна знайсці ва ўсім Найт Сіці. Вы можете атрымаць адзін ад сябра, альбо вы можете атрымаць ад сябра, альбо ад ворага. Таксама магчыма знайсці некаторыя проста валяючыся на зямлі, альбо даступныя для набыцця ў вендараў. Некаторыя вы можете зрабіць нават самастойна. Так, у нас ёсць зброя. Давайте заменім тады пісталет. Не, чакайце-ка. А я магу, як гэта? На хуткае меню, карацей, перарабіць. Інвентар, і сюды вось гэты пісталет няхай пойдзе. Не, цішэй. Вось так. Хаваем усю зброю. Вообще, таму што карпаратам трэба паказваць кожны год рост, а на якасць струк забіваюць. Ну вось, я не ведаю, мне падавалася, што гэты самы, гэтыя самыя, як яна, CD Projekt Red, незалежная кампанія. Яна нават, я не ведаў, я не ўпэўнены, як у іх увогуле... Не, я не ведаю, карацей, просто як CD Projekt Red пабудаваны, там можа мне лепей нічога не каментаваць. Просто мне падавалася, яны самі прымаюць рашэнне, калі выпускаць. Я так разумею, гэта ўнутры самой кампаніі, тыпу, было рознае меркаванне, калі выпускаць гульню, то бок гэта іх не знешне неяк ціснулі, а ўнутры кампаніі самой ціснулі. Ну, маё разуменне. Так, нам з іншага боку патрэбна быць. Добра, ідзем туды. Маглі, як некаторыя, нічога з гэтым не рабіць, а проста сказаць, што мы закрываем гульню заўжды. Ну, па тыпу, я вельмі ўдзячны ім, што яны працягнулі працаваць з ёй. Нейкія брутальныя чэлы. Добра, такі твар жорсткі. Так, гэта мяне вядзе моя пешка. Яна неяк дзіўна. Ліфт. Добра, зразумеў. І мяне кудысьці ўніз, так? Окей, як скажете. Інвестары ж у іх усё адно ё. Ну, інвестары як бы ёсць. Я просто не ўпэўнены, яны, адкрытая кампанія, якраз таки інвестыцыйная, альбо закрытая. Я ж не ведаю. Можа быць і з інвестарамі. Ці шэрыхолдеры. Ну, я пра гэта. Тыпу, я ж не ведаю, як пабудавана кампанія. Кампанія можа быць не абавязкова так пабудавана. Просто шэрыхолдеры, ён як бы ўсё роўно знешні, як бы чалавек, які не прымае ўнутраных рашэнняў. So, we gonna talk about yesterday? It's all in the report. Oh, I read it. Except there's no mention of me telling you to Delta the fuck out of there. Yeah, no biggie. Not like that cyber psycho was a tank on 2 chrome legs. What the fuck were you thinking? There's a reason Max TAC exists, you know. Civilians were in danger. What was I supposed to do? Just watch them get mowed down? Listen, you, me, and every fucking cop in this city might as well be a civilian next to Max TAC. The day they give us the gear they're packing, go right ahead. Be the hero. Save the fucking day. But until then, you keep your head down and listen to me. That understood? Окей. Поповские проблемы. Джеки? А ё-моё. Так. О, катусик прилег. Я, может быть, за долгий час упершню вам катусика поставлю. Дайте-ка момент. Не, ладно, не так давно было, просто вельми редко он зараз кладется там. Дайте момент.
Где там моё захоп? Літаральна вам будзе карацей частка інтэрфейса. Уявіце сабе, што гэта частка інтэрфейсу гэтага самага V, і карацей у яго на экране заўсёды катусь насамрэч. Ну там камера, вам не ўсё будзе бачна, але лічыце гэта частка інтэрфейса, кіберпанкаўскага інтэрфейса. О, згадаў яшчэ адну праблему мясцовага адкрытага сусвету. Гэтыя два будуць сядзець тут усю гульню і весці гэты дыялог. Не, ну гэта яшчэ нармальна. Ну, я спакойна да такога стаўлюся. Тыпу... Дарэчы, вось гэтая канкрэтна частка, чамусь вось гэта спуск уніз да Джейкі, ён быў стабільны. То бок, вы разумееце, наколькі дрэнна было, калі я заўважыў, што нічога халера не перасоўваецца бясконца, вось канкрэтна ў гэтым моманце. То бок, паўсюль, вось дагэтуль яно ўжо развальвалася для мяне, і тут раптоўна ў мяне плюс-мінус нармальна. То бок, людзі не знікаюць, яны спускаюцца, ідуць па сходах, там вось і ўсё нармальна. Джекі? Бон апетит? Woman of the hour. Jeez, it took you long enough. Worked up an appetite just waiting. Sit down, let me finish this. Then we can drop in on Senor Vector. Didn't figure you as the type for Asian. Would've thought you'd find it too exotic. What do you mean? What's there not to like? Ну, ось я зараз кушать жадаю. Check. Synth sirloin? Check. Get some more Chile action up in here, and you're looking at Mama Wells' signature sopa de fideos. Джекі, хопить есть передо мной, я есть ожидаю. About a surprise yesterday. Am I remembering right, or just had a brain fart? Probably both, because you usually forget shit. Знову ніяка проблема з нашим чипом. Бачите, зверху з'являється. Go on. I mean, maybe it's not as big as that, but just that he's fronted by a little-known someone named Dexter Deshawn. Only the top fixer in Night fucking City. Fat-ass black Jesus of the afterlife. 300 pounds of partly gold-plated cool. Добра, вельмі круты фіксер у горадзе прапануе нам працу. Распавядзі мне пра яго больш. Декстер Дэшон. Яго не было ў доступе 2 гады. Казалі, што ён у адпачынку. 2 гады? Гэта ўвогуле выгнанне, а не адпачынак. Чым ён займаўся? Мне падаецца проста... Ладно, не буду перакладаць гэта. Ім патрэбна каманда, і гэтай камандай будзем мы. Як у цябе атрымалася увогуле з ім сустрэцца? You, me? Oh, but T-Bug, she's the one that hooked us up. Got us talking. Knew it was a done deal the moment he laid eyes on me. 'Cause come on, ain't nobody who can resist this. Am I right? Добра. Sure, Jack. Whatever you say. T-Bug прывяла нас да гэтага фіксера. So what's the gig? We meant to come out in one piece? Well, our savior wants to tell you everything himself. Face to face. No pressure, but whole deal's riding on you now, chica. А чаму я? Чаму ён жадае калі у нас будзе размова і потым уся справа на мне будзе. Why do I gotta go? You and T-Bug draw straws without me? T-Bug and Dex go way back, and my face is yesterday's news. Oh, Dex says he needs to check you. Talk to you. Окей, добре, ён адзіны такий чоловік, якого ён не бачив, гэта нас. Look, V, it's his job, his rules. I can't blame him for taking a personal approach. And it ain't as bad as you think, okay? Trust me. Guess I got no choice then. Dex is a real deal when it comes to fixers. Don't get me wrong. Don't got nothing against the Padre or Wakako, but Dex is in a league of his own. You know what I'm saying? Окей, вельми крутий чел гэта. Don't get me started on fixers.
They catch a client, find the cheapest gonk to do the job, then drop their corpse at a landfill. Shit. Hit the nail on the head, V. Gracias a Dios. Estoy lleno. Brought your wheels. Gave them to my guy yesterday to Дякую велике. Машина вернулася. dust up with the scabs. Thanks, Чудово. Jack. Much appreciated. Добре. Визиваємо нашу машину. Top-notch work Miguel did. Rides like it looks. Factory new. О, їде, We'll see їде. about that. So we rolling or what? До речі, моя машина просто я на ней подъехала, вы всякий зараз пригоженько в кадр. И она телепортнулась сверху и упала в этот момент, как вы разумели. Let's feel this factory new ride. Вельми складно все поглубляться, так? First stop. Ripper Duck. Anchica, easy on the gas, eh? Ну, і ви зараз саме то на там сам на геймпаді гулять. I was supposed to stop by Vic's anyhow. I got a date. Me and Miss D. You don't say. She's so sweet. О, так кайфово на геймпаді, вам не передать зараз. Блін, DualSense, короче, я чмурен на геймпад працюю з машиною. Тут. Я просто, ну, покуль призвичаюся до машини. Я повольненько трохи. Оп, переключення передачі, відчуваю на оту руку. Так, это тормоз. Добре. Ще покуль вивчаю машину я ще. Кайфовенько. Ну, вельми хутенько ми доїхали. Find me once Vic's done dusting your circuits. We'll hash out what Dex has cooked up for us. А чому гэта чел означений? Get away from me. Чому це означено? Нетранер. А чому ти увогуле... Чому ти черепком означено? Типу ти небезпечний? У вас тут весело, я так бачу. Ладно, давайте одну штуку попробуем. Ризыкнем. Забанить. Я отрубаю эту самую цензуру. Не, ладно, не будем перевторать это у No Safe for Work. Правильно? Гарри Пророк. Добре, протягивай. Не, все ж таки не буду. Я ожидаю, как бы у вас была максимум тогда, где бы вы не находились, правильно? Машины до той поры зрядку судять. Угу. Ён крутий? Типу ён моцний ворог. Окей. Опс, я там трошки зламав штуку, калеченяв. Я не крав готов. Добре, лікар. Де наш там лікар? Каточек. Можно погладить каточка. Мяу. Что у нас с рукой там, что? Тень некие дивные. А что у нас с рукой? Это тут тень такие дивные, альбо что? У нас по типу рукави. Ё-моё. А чого я так дивно виглядає? Ладно, это было дивно. Короче, глядите, у нас по типу довгі рукави, так? А лікарі ми глядимо на руки, рукавов нема. Некая холера. Каточек. Я думаю, за этого такие дивные тени на руках з'являються. Я-то не супроть, как руки полностью было бачно. Отпочиваю. Ладно, док. Так, установки новый штук, это небяспечна, и только могут рипердоки робить, специально кваліфіковані. У Night City некалькі рипердоков, які можуть пропонувати різні апгрейди. Обирайте ваш апгрейд з листа і... Ось, до речі, на конту столівки апгрейдов. Spry as ever, you old ripper. Good to see you. Good to see you too, V. It's been a while. What do I owe the pleasure today? У меня проблемка есть. Had to jack into a client's neuro socket.
think I might have gotten spiked. Experiencing migraines, nausea, hypersensitivity to bright lights? Oh, kit and caboodle. All right, kid. We'll sort you out in a flash. Besides that, how are things? Need some new kit, but tools, not toys, Vic. Time I bumped up my sights and got a grip. Really? Now? Finally? Vic, shit's getting real. Got a job from Dex Deshawn, hitting the major leagues. Need tech that can perform. The Dexter Deshawn? Well, that is something. But let me guess. Hasn't paid you yet. На Valiant Hearts отправляется 900. Дякую, Рик. Quit crying, Vic. I'll bring you the Eddies later, with interest. You know I will. У меня нема грошей, мужик. Заплачу тебе Last после. time. You hear? Chair, please. Sit down and relax. Мне хацелася б, каб змена імплантаў гэта была бы анімацыя. Я не ведаю як зараз, тады гэта было па сутнасці проста як крама, то бок першая усталёўка яшчэ плюс-мінус, зараз анімацыя адбываецца. Kuroshi Optics. Best I've got. Берж Should be about вочки right under новыя. the circumstances. Але потым яно проста ператвараецца па тыпу як у краму зайшоў, усталяваў імгненна. Now jack in. Блин, вельмі крутая тэхніка. Kuroshi, whoa! Vic, nothing tops that on the market. Sounds like it could come in handy then. Gave you my word I'd pay you back, but this might be too rich for my blood. We'll work something out. Right now, I'm just out to make sure you get back in one piece. Eddie's in hand. Добра, згодна, давай, дзякую вялікі табе. Дарагія вочки нам You паставіць. peruse and choose while I scan. See what's going on inside. Так, кібервеер, руки. О, вочки. Базовая кіруючая оптика, яку ми можемо не потягнути, вельми дорогая. Камеры нас на 20% павольней заўважаюць. Чатырохзначны, ну, чатырохкратны аптычны зум, калі мы скануем. Яшчэ дадатковае здароўе трохі. Добра. Яно ж усталявана, правильно? Так, ёсць. Руки. Балістычныя ка-працэсары. Падвышае верагоднасць рикошета з зброяй, моцнай зброяй. Звязвае аптычны імплант з сістэмай баявой сістэмай, з вашай баявой сістэмай, дазваляе, дае інфармацыю па зброі. Ну, типу, по типу мы бачым, што у колькі набояў можа быць вось гэта ўсё інфармацыя карацей на зброі з'яўляецца. Імплант звязваецца з нашай зброі. І хуткасць перазарадкі падвышае. Дадатковыя сістэмы. Падкожная броня. Просто падкожная броня, ўсё. Дадатковае здароўе і броня. Усё, вельмі проста. Вось он наш поўны набор. І мы можам дазволіць сабе до 27. Больш мы дазволіць сабе не можам. Паляпшэнняў. Ну, добра. Циркулярная сістэма. О, ёсць яшчэ одна штука. Што гэта? Плюс 50% хуткасці перасоўвання. Бесплатна? А, нет, 1407 каштуе. Это адзіна, якім мы можам сабе дазволіць. Threat Evac. Хуткасць, мы хутчэй рухаемся, калі здароўе менш за 25%. Чым больш падае наше здароўе, тым больш мы здароўе сабе атрымліваем, хуткасці мы атрымліваем. Яшчэ дадатковае здароўе. Не вельмі карысна. На гэта у нас няма нічога грошай. Грошай не хапае. Франтальны кортекс. Вось на гэта хапае. Больш памяці. Плюс 15% пашкоджання супраць дронаў, роботаў, мехаў і турэляў. І дадатковую памяць яшчэ дае. Не, пакуль не будем. Я лепей грошкі. Гэта літаральна ўсе нашы грошыкі. Я не жадаю іх усе згубіць. Літаральна на гэтым. Аперацыйная сістэма. Не, мы не можем сабе замяніць. Ладно. Mark 1, like I said. Decent enough scanner. Displays data on your cornea.
Cherry on the top's a built-in external lens disruptor. In layman's terms, any surveillance cam will capture your face as a blur. And just remember, your body will still show up as crystal clear. Наш твар будзе замылены на любых камерах. Дзякуючы гэтай штуке. This should do the trick. Talks to Kuroshi Tech too. I'm ready. Carve away. Excellent. Let's do this. Ось, просто потым, па-моему, толькі гэта менюшка усталёўкі і ўсё, больш нічога, ніякіх анімацый, а так хацелася бы просто, ну, по типу, кладзешся на стол, хаця бы вырубаешься, хаця бы одна анімацыя, просто не тупо крама. Хоць нейкае адчуванне экшена. V? What's new in the life of Victor Vector? Yeah, if I'm being honest, not much. And that's fine with me. I used to live in a world where all that mattered was who's who, what's what, and how's why. And what happened? One day I just dropped it and never looked back. I'll never be a legend in this town, but been sleeping nights ever since. Just like that. Thanks. Now, a bit of anesthetic and I can start cutting. Feel anything? Play-by-play, though? Really, Doc? Makes you sound like a dentist, always going on and on. Don't be mean now. Remember, I'm old. I got a shaky Gannic hand. Could slip. Lights out for a minute, all right? І бочка нам трик. Є анімація вставання з кушетки. Ранее просто була крама. Ну, типу, ти підходиш, крама, у менюшки натиркав, і все, і прик, і ти назад у життя вернувся. Це було вельми не кайфово. Мені не обов'язково ці катсцени круті, нічого такого. Я просто хотів би анімацію хоча б ось на кушетку сеть, і там крама по типу з'являється, тобто ти реально робиш зміни з тілом, а не це нейка абстрактна штука. Well, how's it look? Feel all right to you? Seen more dramatic improvements before. Patience, kid. Give it a minute. Так, сканировать можна. Може дати додаткову інформацію, наколькі він моцний, у якої він, хто у їх у команді і яку зброю вони користують. Тобто у нас зараз поліпшений сканер є. І коли ми будемо крутим нетранером, ми можемо ще більше побачити списки какао. Почекайте, ну це ми ж і так вже бачили. Ось, Віктор Вектора. Лепший репердок у Вотсоні на Сіті, ветеран, старий сябра Джекі Веліса. Доступ до бази поліцейської. Дан. Можна шукати по файлам поліцейської. Дякую велике. База людей у розыске. Добра. Є які узнагароди на їх назначені, тобто можемо знаходити некоторих людей праз сканер наш. It ought to work like a charm. І ось наш. You should see your ammo count in a brand new sight. І ось наша зброя. І додатковий інтерфейс. Справа знизу додався, ми відемо, скільки у нас набоїв у зброї. Дякую великий йому. How about the neurovirus from the last job? Can you check it? Done and gone while we were putting in your implant. А, він вже розбрався з вірусом нашим. Zap the critter. You're certified bug-free. Дякую, Рікі. Shit, Victor, not bad. I don't know what to say. Say you'll take this and remember the dosage. 2 whiffs now, and another 2 in an hour. What am I looking at? A mild stim. Should boost neurotransmission in the short term and muffle some of the side effects while the implant takes. Добре, невеличкий лек у дорожку. You're the best, Vic. I owe you. Go on, kid.
Show them what you're made of. Дякую велике. Блін, просто космічний мужик. Forget where you came from. О, у його тут велика, блін, територія. Наверх нельзя? Ні? Окей. Шмат нових квестів з'явилося. А що глядим? Хто перемагає? Hernandez. You know, in the old days, that cripple Malone would have been flat on the boards. Now, every last fighter's got extra skull lining. Absorbs 75% of every blow. Got cash writing on this? Nah, just looking. It's out of habit more than anything else. Короче, те саме. Бойовки бокс запаволіўся з-за таго, што усе ставяць сабе, ну, не там суперімпланты, а просто боксёрам дазволена мець імпланты, які абараняе мозг, і, карацей, вырубіць не атрымліваецца так хутка апанента. Miss it, don't you? How's biz going? Can't complain. Corporals learn to keep their distance, and Sokka's back hiring lone mercs. They all gotta have the newest, shiniest implants. Think you got Misty here to help. Handles your griping well. Yeah, renting out her shop's the best decision I ever made. Know what? Seems like you're the only person in Night City who's happy with his lot. You get to a certain age, you drop all your illusions. Life just gets easier from there. Окей, добра. Давай, мужик. Грошку ў мяне няма, але як здабуду, абавязкова выплачу табе ўсё, што я тебе павінна. Таму што гэта проста касмічная дапамога. Так, а Джекі, паведамленне. І... Чаго так доўга? Хутчэй да Декса. Добра, тэлефануем. Хутка будзем. А, не адказваю. А, вядома, чаму не адказваю. To watch out for negative energy fields and avoid mean reds. V, yo, listen up. I talked to Dex while you were in with the doc. He's waiting in his ride. For you. Ain't but a hop to where he's parked. Next to Gramsci Burgers. Okay. Do my best to talk us up. Декстер тут недалёка, мы павінны будзем да яго прысесці. Регіна Джонс, зноў яна. Додаткова нейкая праца. Now that's probably not news to you, but this issue matters to me for a few reasons. There are people who say cyberpsychosis can be treated. Right. And I know exactly how that sounds, but I believe even an unproven therapy is still better than a bullet to the brain. If I get a tip about a possible attack, I'll give you a call. Maybe you can investigate before MaxTac hits the scene. But remember, you're not there to execute anybody. Try to incapacitate the attacker, and I'll send someone to pick him up. I hope that's all clear. Так. Ну, добра. Гэта такое дадатковае. Новая праца, там разборки банд. І усім пофіг. Звичайна справа на Найт-Сіті. Дякую, Лікі. Вітаю, Декстер. Yo, Miss V. A pleasure. Dexter Deshawn in the flesh. Ample indeed. Let's roll. Mind if I ask you something right off the bangle? Would you rather live in peace as Miss Nobody, die ripe, old, and smelling slightly of urine, or go down for all times in a blaze of glory smelling near like posies without seeing your 30th? You're either somebody or you fizzle out into nothing. Night City don't let you choose. Oh, but it does. See, in my line of work, I choose to be Mr. Chill. But folk who try to take advantage, well, they see the beast inside. All right, listen close. Scanning a serious job now. Playing gargantuan compared to smashing up a scav home. Hang on, got a question of my own now. Why all this, Dex? Why me?
Could have had Jackie or T-Bug sitting here. Could have just done this on comms. Call me old-fashioned, but I like to look anyone I do biz with in the eye. Had the pleasure of meeting the Jackster in the past, and Sweet T-Bug helped this brother out 2 years ago. So here we are. Besides all that, got a special little pre-mission just for you. But we'll get to that. Розповіді більше Let me про hear it. працю. What's the job? Що ми повинні зробити? Є біочип, прототипна технологія, яка робить докладним. Працю тим, як здобути його. І усе. Мені так подається, воно належить корпорації, так? Арасаки. Arasaka. Surely that's no problem. Сподіваюся, це не проблема? Corps don't deserve special treatment. Shit, you ain't playing around. Got a feeling this could be a start of a beautiful friendship built on heaps of eddies. You work this out? Got a plan? 2 things. First, a conundrum with the Maelstrom boys. Needs active resolving that. Second, a rendezvous. Simple. Client who brought us the job's anxious. She wants to parlay with one of the team. Може, хто наш клієнт? Хоче, що не розповідає, але я повинен Why she спитати. need to meet? Woman's name's Evelyn Parker. Евелін Bet knew Паркер. it wasn't easy. Я на клієнт. Put the word out I was looking for any kind of intel. Right, and? Some brothers from Pacifica got back to me. Told me to stop looking. End of convo. Угу. Люди сказали, нічого не відомо про клієнта Insisted нормально. on meeting someone with skin in the game. You know. І інформацію не дають шукати далі. Yours truly will be remote. T-Bug ain't no people person, and Jaggy's only good at some things. I know you know what I mean. Pretty much leaves you. Угу. А що там не так з Мейлстромом? What's the issue needs resolving with Maelstrom? Got a beef? Slot in the shard. Добре, як скажеш. Що там? Got a classic tale for you. Psycho gang doing its thing 2 weeks back. Jumped a Militech convoy. Напали на камову Мілітеха і собрали зброю. Now see, convoy was carrying the Flathead, a little combat bot. Але яны забрали ще маленького бота, прототип. І нам він потрібний конкретно цей бот. От Мейлстрома. З цим ботом ми зможемо здобути цей чип у Арасакі. But don't get excited. It's a single-use toy. Угу. Now, I flat out purchased the damn thing from Maelstrom. Problem is, I did so from a gent went by the name of Brick. I say when, because Brick was the leader. 3 days Ага, after we ён нават набыў гэтага робота ў Мейлстрома, але праблема ў тым, што у бандзе адбыўся пераварот, і ў выніку чалавек, якім ён дамаўляўся, ўжо не кіруе гэтай бандай. if he aims to honor his predecessor's word. To add to this shitstorm, one Meredith Stout of Militech has developed an interest in said convoy. І ёсць яшчэ адна карпаратная падсучына, якая жадае таксама налажыць рукі на гэты канвой. На тое, што там у ім было. Хто гэты Ройс, лідер? Royce guy. What's he like? A straight psychopath, chrome-loving kind. Big club in this town. I'll give you that. Except few of its other members, no matter the stakes, would put a friend and associate through an industrial microwave dryer. Apparently, first thing to burst are the eyeballs. Get a nice clear pop. Then the rest goes goulash. Добре. Гэта жанчына карпаратыўны агент? Corpo agent. What's she playing at? Hell if I know. Been skidding around town asking after the convoy as if her life depended on finding it. The one lead she's got zip-tied in her trunk. Sounds like she was waiting on the transport, got stood up. Monochrome in the back's probably her chief suspect. Got nothing from him or on him, so she's keeping him just in case. But she needs to find the stolen gear before her bosses learn she fucked up. Окей. Гэта яна шукае якраз такі канвой, хутчэй за ўсё, яна была павінна адказана за яго перавозку. Preferably well. Of course, to do so, you'll need that frazzled cat's info. Sending it now. Think I got everything. Time I got to work.
Well, that's just music to my ears. I'll set up the meet with Miss Parker at Lizzie's bar. Flathead, though's gonna be all you. One more thing, Miss V. Quiet life or blaze of glory? Later now. Добро. Бывай. Так. Виконування некоторых задач повышает нашу репутацию на улицах, и мы станем больше знакомитыми. Гэта чыніць новые здольности. Ну, новые махчимости, хутчэй. Джеки? Talk to Dex. Yeah, Gordito's a big deal. Literally a nod, yeah. Guy certainly knows how to protect his biz. Wants to put us on a few small kinks. Prep work, I guess. Before lining us up a big job. There's this combat bot military prototype. Maelstrom Я зараз collected, рассказываю and всё Dex Джеки. paid to take it off their hands just before the gang goons had to switch up in management. Right, heard about that. Royce versus Brick. Hostile takeover. Перейду дорогу. About sums it up. Dex wants us talking to Royce. Gave the deets of some Militech agent too, but don't know how much help she stands to be. Yeah, you don't sound thrilled. Royce, what do you know about him? He's fucking whack, something special. Junkies snort junk. Royce snorts chrome. Then there's the other thing. Gotta meet the client who put the job on the table, Evelyn Parker. You? Well, what's Dex gonna do? Ride around in his limo, chat chicks up on the hollow? Parker wants to meet someone on the crew. Dex gave me the nod. He must know what he's doing. So, how you want to play this? Maelstrom or Parker? What's first? Давайте... какая зброя, блин, я обираю. Maelstrom. Say we knock on Mael. Блин, зброя вылезла. Давай. Pound, actually. Orale. In that case, I'll hit the all foods. Put my nose to the ground. Step around. Hasta luego. Добро. З Maelstrom'ом розберемося. Дата терм гэта... хуткае перасоўванне по городу. Добра. Тут ежа дзесьці была, так? Вось она. Давайте зайдем поедим. Is it just me, or does that burger have a tail? It's a kid's meal. Kids like surprises. Okay. Got anything tasty and quick? It's like they say. You either get tasty or you get quick. Here you get full spread. 2 in 1. Так, а ежа для чаго? Просто так хутчэй стаміна рэгенеруецца. Па-за бойкай рэгенерацыя. Максімальны запас здароўя. Ну, карацей, типу, мае сэнс. Я так разумею, так, это мае сэнс. Бухлішка нічога не дае, акрамя дебахаў. Давайте круассан набудем. 2 штуки. С собой возьмем. Зашли, взяли круассан в пластиковом пакете. Там сверху нечто еще есть. Во, и до речі, радіостанцію. Ми можемо слухати радіостанцію літерально, прям покуль ходимо. Я не ведаю, что тут есть у нас. Есть рекомендации по радио? Давайте это. Будем это слухать, поглядим. Микробафы и отыгрыш. Угу. Окей. Check. 48. Sure? That's a whole package. Так, эта штука еще выше. А где як подняться? 10 садей есть? Угу.
Я могу просто подойти да забрать? Ничего не ведаю. Просто взял. Конец близится, и ты чел, блин, у VR-шлеме. Цудовно. Ладно. Ну, повинен же быть способ подняться, правильно? Ну, кроме мостка, это я не ждаю по мосту ходить. Не пытается выбору нема. Поднимемся по мостку, я ожидаю сверху там поглядеть, там некие символы есть. Что у нас еще? Музычка какая? Моророк. Давайте-ка. Неплохо. Декстер Дэшон, повідомлення. Міс Ві, я бажаю вам нагадати ще раз, що гроші будуть були передані 10 тисяч поміж їм і Мейлстромом. Ага, Картей, ми можемо те саме, грошики забрати його. І він ще, блін, повідомлення. Дякую, великі. Потім розберемося. Чекаю, так? Ну, зеленого світла. О, можна приходити. А які глобальні плани на гульні після Альтеру? Після Альтеру планую гуляти у Death Stranding другі. Повне проходження. Але питання тільки до того, чи змогу я, ну, є проблема, короче, з Америкою. Тому що у мене нема картки закопу, і прийдеться їх хоча все набивати, щоб це працювало. Тому що інакше PlayStation можна стримити одразу. Тобто ось зараз я знайшов лестницю, так? Ну, літерально, ось я зараз знайшов лестницю. Ось, у мене нема карти закопу. Ось, і було б добре з картою. Я забрав? Забрав. Ось, мені потрібна карта захопу, якої у мене нема. Ось, така ось штука. Інакше, отримується, я буду стримити напряму з PlayStation, а коли так робиш, то оверлеїв ніяких зробити нема. Тобто на протягу усього дестренінга у такому випадку ніяких котов, камер і ніяких списів голосування. Тобто голосувати ви зможете, а ось список голосування ви не побачите. І кінець голосування так само працювати не буде нормально. Ось такий ось прикладний план, так що, ну, я, ну, по типу, плани є. Працюю тільки, покуль до кінця деталей не ведаю. Що, почекай-ка? Що? Тибак отправил меня забрать программу? Серьезно? У меня такое было? Тибак. У меня реально это квест был? Добро. А сама она размовлять з нами не ждає. Віктор Вектор, невеличкий подарунок. Так. Бла-бла-бла. Угу, він достав трошки нам додому трошки. Він трошки речі у пригожування нам дослав. Дякуємо велике ще раз. Декстер Дэшон. Інформація по біочипу. Ён лечыцца, гэта біочып, гэта реліквія. Так. Це одна з самых найлепших технологій, топ 1%. Ну, відсоток. Угу. Добре. Продає нам ідею того, що нам потрібно гэты шип. Я не пам'ятаю, як Тибак мене відправляла сюди. Чекайте-ка. І камп. Добре, а є... Гэта додаткові те саме квести, так? Альбо що? Угу.
Добре, ну ось атрымліваецца забраць. А хто такія нетранеры, вось інфармацыя па нетранерах. Цікава, добра, і яно не так працавала, мне падаецца. Программу я збіраюся забраць. You're V, right? Так. She had me hold the demon for you. It should work on any 3rd gen deck. Добра. Okay. Glad to grab a demon always. You could test it now. I have an access point. If you'd like, that is. You might extract some shimsoft or subroutines. Seems worth a try, either way. Добра. Программу можна забраць. Баявыя хакі. Інфравізор на твар. Ё-моё, шмат чаго. Так. Тибегінг, што за квест? Не ведаю, я не заўважыў шчыра. Так, колькі гэта ўсё каштуе? 600, дарагавата ўсё. Потым палова маіх грошай. Вось гэта нам бясплатна, пінг. Паказваю ўсё, што звязана з мясцовай сеткай. Ачмурэнна. Мне падабаецца гэты кік-хак. Так, контрол кік-хак. Не, давайте астатні не будем набывать. Мы даволі не багатыя. Мне калі рэальна штось спатрэбіцца. І тут яшчэ. Падзенне першай сеткі. Ну і ладно. У нас ёсць магчымасць пінга гэтага. О, вось тут паспрабаваць можна. Подключаемся до массовой сетки. 1C и... а чаму я не могу? Я могу праз некалькі крокаў гэта зрабіць. Так. Вось так, зрабіў. Подключилися. И что? И где моя сувязь? Я думал, что я нечто атрымаю з гэтага, не? О, аўтаматы. А чаму я не могу? О, могу гуляться. Вы глядите. Аўтамат. Усё. Так, это на клавиатуру придется. Так. Зараз я там клавішою ўсё паглядзеў. Ну вы зразумелі, так? Оп, забрали. Травматим. Так, нас поранили. Это в угле всех забило. Там лечение. Удобно. Ну, вы разумеете, гульня огонь. Я такой бачу, что такие, ну, это добро. О, блин, гранату выкинул, не удало. Так, узровень скончился. Наступно поехали. Мы для этого гуляем в Киберпанк. Цікаво, колькі тут узроўняў. Хто ведае? Блин.
Ну, ізі. Тут легко усё. А зараз весь кіберпанк пройдемо. Легко. О, у меня некий трон з'явився, ё-моё. Аптечка з червоним крижиком. Ну. А чому рейд? До чого дійшов прогрес? А, это усё слегка вратовать. А що за кулемет такий дивний? О. Ого. Такая штука. А, тут типу выжить? Я думал, это... Альбо от вертолета позбавиться, я не ведаю. Так, вертолет минус. Да, блин. Не, нас забили. А что тут уровень такие? Что они бесконечники? Ну ладно. Тут треба думать не або что. Это, ну, насамрэч. Расслабился. Ладно, добра. Зразумел. Что у нас еще есть? Где-то я не могу погулять. А вот это могу. Роуч Рейс. Там ведьмар, вы глядите, как это ведьмар. Автомат за ведьмаром. Ага, я зрозумів. Да, блин. Сверху там подскочит с колдана. А, блин. Послизнулись. Не. А, там дабл джамп есть. Не, давайте еще раз. Добре, есть дабл джамп, я не ведал. А, блин. Я вот не завожу этого столба. Да, раз. Короче, есть дабл джамп и есть некий глич. Я не ведаю, что это такое. О, гличнуть, зразумел. Можно у поветра гличнуть. Нормально. О, блин, я думал, это просто бясконцы раннер, але насамрэч... Блин, не трапил. Я думал, это бясконцы раннер, але насамрэч не. Есть. Минус 1 уровень.
Ну, кайфуй. Люди ж за гэтага ў кіберпанк гуляюць, так? Блин. Не зачепил. Это замест гвинтов? Я думаю, тут шмат такого. Это ж, ну, тут автоматы, и это только одна маленькая штука. У меня до холера чего можно робить. Ну, з ровными задниками. Мини-гульни, капсда. Розные типы ворогов. Блин, зачепился за ямку. А, холера. Ну ладно, ладно. Идем. Вектор, бла-бла-бла. Это мы уже размовляли. Добре, дякую велике Вектору еще раз. Як тут odpoczynek? Окей. Добре, у нас насамрэч... Что у нас? Meredith Stout, можно по квесту потелефоновать ей. Это корпоратная, это... Давайте потелефонуем, доведаемся. Я наш сама в пошуках. No more than your number. Heard you misplaced a convoy. You shut him up. Spill what you know. Don't make me wait. Transport fuck-up's toxic for you. I know. So listen carefully. You and me are gonna meet. See if we can't find a way to help each other out. Mutual self-interest. Мне подобається, що я можу що робити що угодно, поки ми на телефоні. First exit off Skyline, driving towards the NID. Не треба чекати. Storm channel under the overpass. Meet you there. Не, мы этим займемся, а под мостом мы устроимся, может, позднее. Так. Давайте нашу машину продаем. Где она там? О, подъезжаю. Так. Поехали. А где-то... где это самое? R1. Не, не то. Вот это, радио. Нормально. Добре, едем на место. Треба... А, не, почекайте, за агентом Мілітеха. Я не это ожидаю зробити. Это мои квесты. Журнал. Это я зараз про геймпад буду. Так, с Джеки я ожидаю встретиться. Это опционально. Альбо давайте... Не, давайте с Йой уже свяжемся. Не, давайте, ладно. Блин, чел. Раптом стал там. Я на зеленый свой ехал. До речі, можеш камеру переключити, так. Мені трошки простіше орієнтуватися, коли камера звонку. Яка ще тут музика є? Тут до холери. Ось такое есть.
Night FM. Брутальний уступ. Ну, в основному тут такі, типу, тут трошки рок, але різного є. Реп є, і там такі... Я так розумію, там навіть джаз є, здається. Ну так, коли я звонку, мені значно простіше орієнтуватися, тому що я розумію, якого поміру у мене машина. Пропустив. Тут є радіостанція Pop FM, накольки ведаю, там музика Тванату. Нема такой. Ну, типу, нема просто. Pacific Dreams, Radio Vexelstrom, Growl FM, Royal Blue, Night FM, сам издат, Ritual FM, Body Hit Radio, Impulse, The Dirge, Radio Pepcat, 30 Principales, Moro Rock Radio, Dark Star и вообще, ну, нема такой. А ні, Growl FM. Мені подається, ми на Юй. Так, ми на Growl FM зараз. Вельми файненько. І ось вони, Militech, GTI конвой скрали. Ми тут... Meredith Stout. Take it you were the one to call? Зараз ми можемо проблему улезти, але давайте порозмовляємо з агентом Militech. Так. Это я. А чому у нас розмова не починається? Ну. А, ось нарешті. Ну. Так. А ё-моё. Я так и думал, что проблемы будут. Thought you could blackmail me, bitch? Set conditions? Got any more for me? Я не поспел сказать там фразу. Christ, Meredith! Shut your trap! That fucking thing ready? All set. Now answer my questions. Honestly, forthrightly. Are you here alone? I'll tell you who's alone. You. Failed to recover that transport, and you're done. With not a soul willing to help. Not another word. Do a sweep, now. Now listen close. This piece of shit, Anthony Gilchrist. Is he your contact? Is he the one who leaked intel on the convoy? Got no ties to Militech. None. Checks out. So how the fuck do you know so much? Come on, all corps use the same playbook. I know the game inside out. Listen, I know where the transport is. I can help you. Just want a favor in return. I told you! I fucking told you! I'm not the mole! Jesus Christ! Shut him up! Unhand me now before I... Покажу на You can океан. let go. Wanna hear what she has to say? Couldn't have been chill from the start? Shut the fuck up. Tell me what you want. Угу. У нас домовиться з ними на конду бота. Скажеш, що бота дійшов нам. I need a bot. Flathead model. Guys who ripped you off have it. Promise me that bot. I'll point the finger. You have a plan how to deal with them? Could just take it by force, but they're expecting payment, so I could go that route too. Fine, the latter. But on one condition. You pay with our money. Угу. Я ожидаю, как мы заплатили, мы их грошами заплатили. Я видел, что ты опрацовал That's the чип. kind of subtlety they teach at Militech. Chip spiked with a virus, clearly. That is true. Something goes wrong, I'm the one they'll fill full of holes, not you. Time you were straight with me. What's on there?
A tracing algorithm. Latches on to financial streams. Nothing you need to worry your head about. Не, я не згоден. Nah. Know what, Stout? My offer just came off the table. Mistake. Big mistake. Я не буду платить за их чипом. Нахрен, наверное, идут. Это мне только подставить и худше за все забье. Блин, какие кайфовые анимации, а? Добре. Без я зробимо все. Бартмус коллектив, чтобы вы не были. Романсить бессердечную стерву. Ну, вы банш. Я не думаю, что мы можем ее заромансить. Keep Driving отримлює 500, дякую велике. Я наш не романсить, правильно? Там усього персонажів 5, яких можна романсити, наскільки мені відомо. Я тільки зараз розумію, що мені тут згорнути потрібно було. Я майстер яшки Роудса просто космічний. Шмат гадов керування у гульнях. Блин, мне кажется, здоровенная машина. Можно и романсить? Окей. Я не видел. Я выжить тут спробую. Я ж меня забье. Я ж меня загрызе живцом. Я ж не проживу никольки. Не-не-не, я не полезу нахрен. Да еще платите грошами, за які мені подставить потом. Вітаю, Джеки. Ладно, попаркуйся. Hiya, por fin. Let me hear what you squared away. Довго чекав? Waiting long? Mi madre always said patience pays off, so... T-Bug So showing showing you that T-Bug? sign of life? You two talk? She's up to date and fired up to work with Dex. Preparing already. They're familiar, you know? Worked together before Dex took his break. Романсі давай. Дик, ладно, калі будзе там магчымасць далей романсіць, я ж тады Луіс зараз тое, што я браў. Гэта аўтаматычна запорвае яе лінію романса, ці не? Хто ведае? Хто разбіраецца ў кіберчпоке? Thing is, can't be sure the gang goons are still willing to hand it over. He paid up front? Híjole. Well, whatever. Let's go get this tech. You scheme yet? You got a plan? А нехай ведаюць, хто носіць самы сэнкс. Ну, блін, я ж не ведаю. У нас грошай няма спрабаваць нават гэты варыянт з аплатай. Нічога. Either you fuck others, or you get fucked. So, into the Borg Beast Den. Сустрэча Мейлстромом. Так, я прапаную на гэтым моманце спыніцца, таму што Мейлстром доўгая. Я забыўся, што ён частка, ну, як пралога, па сутнасці.
Прологам я лічу момант, калі мы чыпа да Арасакі атрымліваем. Я лічу, што гэта пролог, я думаю, што ён хутчэй. Вось, насамрэч усё трошкі даўжэй, чым я памятаю. Вось. Але на гэтым мы скончым. Калі будзем гуляць у Кіберпанку наступны раз, то працягнем якраз такі з Мейлстрома і здабычай гэтага робота, які нам патрэбіцца для нападзення на Арасакі. Вось. Так, падаецца... падаецца так, не будзе табе романса. Ну, ужо ўсё. Ужо зрабіў, што жадаў зрабіць, і так зрабілася. Вось. Добранька. На гэтым я буду вас перадаваць. Кіберпанк. Зараз, я скажу, гэта гульня. Тое, што я бачыў на выхадзе, гэта б не было гульнёй, яна развалівалася як гульня. Зараз гэта ўсё на месца. Яна рэальна жывы горад, усё ў парадку, мне зусім іншае пачуцце да яе. А калі наступны раз, калі прагаласуйце, таму гэта толькі ад вас і залежыць. Мо пункт пасля стрэнінгу запланаваць? Пакуль не буду планаваць, бо баюся такіх доўгіх планаў. Дэстрэнінг будзе доўгі, я нават не жадаю наперад загадваць перад ім. Ну вось. Таму так, дэстрэнінг, а потым вырашым. Вось, калі будзем набліжацца хутчэй за ўсё да канцоўкі, тады ўжо будзем вырашаць. На Divinity Original Sin 2 отправляется 500, а на с Киберпанком, калі вы будете активно голосовать, то я обовязково зроблю серию стримов по Киберпанку. Ну, гэта, ну, так будзе працаваць. Калі я бачу, што штосьці прасоўваецца вельмі актыўна, але, скажем так, у вас, у тых, хто будзе за Киберпанк голосовать, у вас уже ёсць канкурэнцыя, напрыклад, Divinity Original Sin 2. Даволі актыўна прасоўваецца, ёсць яшчэ гульня, якой больш шчасціць, чым яна прям прасоўваецца, гэта Oxygen Concluded. Так, але якой яна б магла атрымацца, калі б яе нармальна рабілі? Ну, так, я думаю, што яна была б прыблізна такой, якой зараз з'яўляецца. Проста яна выйшла бы на старце адразу паўнавартаснай гульнёй. Я думаю, гэта быў бы ачмурэнны хіт. Яна і так як бы выцягнула з часам. Проста што яна зламалася для шматлікіх гульцоў з-за сваіх тэхнічных праблемаў. Ось. Добренька. На гэтым я вас буду пакідаць, я вас перадам далей. Я перадам вас... Паглядзім, хто у вас за гугле зараз ёсць. Я не ўпэўнены. Гляджу на твічы. Я нікога не бачу, на жаль. Таму, ладно, я вас так і пакіну, прыйдзецца вас пакідаць без рэйда. Добренька тады. Добрага вам дня. Мы побачимся з вами заўтра. Заўтра мы працягваем The Alters і мы будем разбірацца. У нас крытычны момант у альтараў. Невядома ці... Ну, яны літаральна на грані смерці. І у нас ёсць два шляхі іх выратаваць. Абодва шляхі поўная херня. Але, ну, прыйдзецца абіраць, і яшчэ альтарам розна падабаюцца розныя варыянты. Добрага вам дня. До побачення.